Так, прывітанне у выпадку, калі нехта там ёсць, а нехта мяне чуе. А, чым я так не зусім упэўнены, але усякае бывае. Бываюць тэхнічныя накладкі, бываюць самыя розныя сітуацыі. Зараз мы паспрабуем з вами уключыцца ў працэс. Для гэтага трэба будзе зрабіць некалькі такіх маленькіх яшчэ падрыхтовак. Я думаю, што вы гэта пацерпіце. Мяркую, што якіх-небудзь хвілінах 10 мне для гэтага дасцё. Першым чынам трэба праверыць гук. Так. Это значыць спраўдзіць, ці ідзе наш стрым, ці не ідзе. Вось бачу нейкі лайв на ютубе. Што за ён? Даецца, ідзе, але з нейкім трэскам, так? Ну, цяпер нібыта трэск прапаў. Але это не значыць, што ён не будзе зноў з'яўляцца. Такім чынам паспрабуем яшчэ раз паправіць сітуацыю. Лепей стала, не лепей? Не лепей. Трэск ідзе. Маць перамаць. Так, як цяпер? Даецца мінімальны трэск. Не, ніхера, максимальный. Прошу прабачэння, что это все ідзе ў эфир, але это просто, без этого ніяк ничего не атрымаецца. Господи, яшчэ картинка такая жорсткая. Солнце светить просто на меня. Так. Засылаю посылку. То я спыніўся. Засылаю яшчэ одну посылку. Перацікаўчы, сябры, калі нехта з вас там ёсць, і вы заўважыце, што это нереально просто. Раз, два, три, четыре, пять. На кожным слове трэск ідзе, не? Тут просто ніколі не угадаеш. З этой дзіўнай тэхнікай. Окей, я, напэўна... Это просто не работа. Значит, напэўна, кіна не будзе, што называецца. Толькі недавно глядзеў там у сябра мікрафон на адным гэтым самым. І, карацей кажучы, да, трэба было сабе яго купіць. Нічого, чайку мы все одно попьем. Так, я ще раз прошу прощения за накладки. Почекайте секунду, мы попробуем завершить это питание.
Такие пригожие гуки. Свечка запаливается. Сегодня у нас за Якуру чай так подрихтовал уже прям вот щиро. Сегодня у нас на самом деле вельми цікавая тема, яку я сподіваюся, що змогу, так сказать, вам донести, не глядячи на усі технічні накладки. Бачите, я роблю весь час паузу. Але это такое. Я не умею говорить синхронно разом з одночасово со слуханням себе самого. Ну, это... Ну, бачите, не робиш стрим там на протягу, я не ведаю, якого часу, да? До місяцю, да? І раптовно все йде в одне місце. А зараз? А зараз? Зараз що у нас? Добре все? Ну. Некая настала дивная тишиня без треску. И снова он завелся. Окей. Плевать на все. Так, выключаем. Дорогі сябры, я вітаю вас на гэтым стріме, які, напэўна, будзе суправаджацца тэхнічнымі накладкамі. Ну, гэта як бы ўжо не ў нашай моцы. Мы будзем спадзявацца, што нейкім чынам это ўсё пераадолеецца, пераасэнсуецца. Записываем на всякі выпадак бэкап гуку, і гэты гук, магчыма, будзе потым нейкім чынам скарыстаны. Ёсць розныя магчымасці ўсё это вырашыць, выйсці з гэтай прыкрай для нас усіх сітуацый, але як бы, ну, бачыце, адсутнасць фінансавання і тэхнічнай падтрымкі – гэта тое, што проста вызначае наш жанр DIY, наш жанр інтэлектуальнага стендапа, як кажа Макс Жбанкоў, а можа быць у маім выпадку хутчэй sit-ina, тому што я тут знаходжуся седзячы. Адным словам, стрым пайшоў, і я фактычна не буду доўга зацягваць, а пачну адразу з цытаты. Калі вы прыйшлі, паспелі прыйсці, то, калі ласка, вот я цяпер чую гэты самы гук, які мне ніяк не падабаецца ў навушніках, таму я яго адключаю. Прынамсі, так думаю. Так, адключаю гук. Вось. І такім чынам, калі вы нешта хочаце мне паведаміць наконт таго самага, якасці таго самага стрыму, ці яшчэ што-небудзь падобнае, тое, што мяне цікавіць, то, калі ласка, дайце знаць. Вот я бачу, што 2 чалавекі глядзіць, можа быць, абодва гэтыя чалавекі я сам. Гэта таксама не выключана. Гэта ў нашым свеце самсары абсалютна лягічна і нармалёва. Таму, калі ласка, не палохайцеся. Так, я тады адключу, напэўна, лішняе для сябе рэчы. Калі ласка, пішыце мне у YouTube, па магчымасці у Telegram, калі ёсць такая неабходнасць. Вось мне нагадвае, што я не падключыў кампутер у сеть. І такое можа быць зараз. Усё пойдзе те самае. Ну, бачыце, затрымка 15 хвілін. Мы ідзем на рэкорд. Чым далей, тым даўжэй. Але, ну, за гэты кошт, як бы, таксама падаўжаюцца нашыя стрымы. Ой, мне зусім не падабаецца карцінка, калі вот сонца свеціць просто мне вот на фейс. Ну, я лічыце, што я такі прывід з лепшага свету ўжо там, ну, не хочу казаць нірваны. Вось, самога Кая вам такая перадае прывітанне, і это ж яна павінна сексі вельмі выглядаць. Вот, і, значыць, як абяцаў, я пачынаю гэтым разам з цытаты. Як і кожны раз. Калі яны вярталіся надвячоркам перад выхадам месяцу у часе ўлады шкодных дэманаў, то ўбачылі наступнае відовішча. Твар іхнага ўладара Месіі, шабатае цві, заззяў святлом. Яны палічылі, што гэта скура ягонага твару зяе так. О, бачыце, вось як у мяне, як заззяў твар нашага настаўніка Майсея.
Але не дзівіся гэтаму святлу. Яно было створанае ўсяго толькі з дапамогай вядомага заклёну. Такое ж ззянне бачылі ўжо раней вакол галавы жраца ідалапаклонніка ў краіне Шытім, то бок Сікім, што ў Вялікай Тартарыі, у зямлі Тыбет, якая суседзіць з усходняй Індыяй, у тамтэйшым вялікім горадзе імем Барантала, альбо Лхаса. Там вечна ўладарыць найвялікшы жрэц сярод усіх жрацоў балвахвалаў, і імя ягонае Лама. Ён ёсць вытокам граху. Тамтэйшыя жрацы стварылі яго з дапамогай чорнай магіі, то бок з нячыстых духаў. Вось як яно было. Тамтэйшыя жрацы, якія завуцца брахманы, стварылі, як ужо сказана, сваімі чарамі з нежывога рэчыва голема ў выглядзе чалавека. Яны надзялілі яго плоццю, скурай, касцямі і шчапамі, а потым удыхнулі ў яго дэмана, нячыстага духа. Ён выглядае як сапраўдны чалавек, як голем, якога вырабляюць нашыя чарадзеі, навучаныя кабалістамі. Апроч таго, тыя жрацы валодаюць заклёнамі для твару. Дзякуючы гэтым заклёнам твар заўжды ззяе святлом, а яшчэ ён увесь час змяняецца і выглядае як твар папярэдняга ламы-дэмана, які ўжо памёр. У часе аднаго з іхных святаў жрацы выносяць ламу на троне увабранага ў строі з маскай на твары і носяць па вуліцах горада, каб людскі натоўп яго бачыў, таму што яны ўважаюць яго за святога. Калі ён памірае, жрацы з дапамогай заклёнаў робяць з наступным ламам усё тое, што і з папярэднім. І гэтак яны падманваюць людзей, кажучы, што іхны лама – гэта жывое боства, вечна нязменнае, святое і страшнае. І кожны з людской грамады, каму было дазволена выпіць хоць крышку ламавай мачы, у сапраўднасці мачы саміх жрацоў, надзяляецца непаўторнай святасцю і завецца святым і чыстым. З аддаленых месцаў да гэтага ламы прыходзяць тысячы і дзясяткі тысяч. Ён ім прадказвае будучыню, і жрацы пішуць на амулетах ягонае імя. Гэтак жа лама ўсталёўвае над тымі людзьмі караля, і кожны кароль, які не атрымае ад ламы дазвол на ўладаранне, не прызнаецца народам. І тое самае, што ў той Барантале адбываецца сёння ў Ізміры, то бок Смірне, бо кожная жанчына, якая пакутуе ад выцячэння і якую пацалуе ў вусны ўладар Месія, Шабатай Цві, лічыцца ягонымі паслядоўнікамі святой, надзеленай усякай святасцю, і адразу пасля гэтага пацалунку траціць прытомнасць і пачынае прарочыць. Вось табе іна. Жестачайша, як кажуць. Абсалютна дзівосны і дзіўны тэкст, які здасца вам яшчэ болей дзіўным. Як жа мне так сесці, а можа быць схавацца ад этого сонца ўжо, калі скончыўся акторскі выступ. Тэкст, які здасца вам яшчэ болей дзіўным, калі вы ўведаеце, што гэты тэкст быў надрукаваны на тэрыторыі нашай з вамі бацькаўшчыны Беларусі ў 1814 годзе, а дакладней у мястэчку Копыщ. Што за кніга? Як завецца? І наогул, на якой мове яна была надрукавана? Пра гэта ўсё мы сёння з вамі пагаворым. І будзем спадзявацца, што ніякія тэхнічныя памехі нам, таўталагічна кажучы, не памеха. Дык вось, што за кніга, сябры? Адкуль там узяўся Тыбет? Адкуль там узяўся Далай-лама? Хто гэта наогул такі нейкі Шабатай Цві, пра якога там гаворыцца? Ну, адкрыю вам сакрэт. Значыць, паколькі ў папярэдніх стрымах мы разглядалі дачыненні Беларусі, гістарычнае дачыненне Беларусі і будызму фактычна выключна з гледзяшча беларусаў саміх, то бок так званай тытульнай нацыі, гэта значыць непазбежна з гледзяшча хрысціянства, так, заходняга, усходняга, вось, то сёння мы паглядзім з іншай перспектывы. Чаму? Таму што Беларусь – это краіна шматэтнічная, а шматэтнічная значыць і поліканфесійная. Ну, прынамсі, мы на гэта спадзяемся. А вось, буддысты.
І гэта краіна, дзе гістарычна жывуць не толькі беларусы, так, і не толькі хрысціяне. Дык вось, напэўна, галоўнай і, бадай, самай колькаснай меншасцю ў Беларусі гістарычна былі яўрэі, так. Таму сёння мы будзем размаўляць пра дачыненні між юдаізмам, яўрэямі, выхадцамі з Беларусі, і буддызмам. Дык вось цытата, якую я так прыгожа і артыстычна прачытаў, паходзіць з кнігі Мехораот Цви, это на іўрыце выдадзенай, і кніга называецца цалкам «Падзеі, датычныя шаптая Цви», альбо «Кніга сноў з дзівосным канцом». І выйшла яна, як я сказаў, у Капысі, ці Копысі, у 1814 годзе. Выдаўцом кнігі быў Ізраіль Яфе. І, што цікава, адначасова ён быў і суаўтарам кнігі. То бок, аўтарам, але не до конца. То бок, перанесёмся ў 1814 год, наколькі это магчыма. Значыць, 2 гады пасля вайны з Наполеонам. Так? Толькі што па Беларусі пранесліся конныя калмыкі, буддысты, пакінулі там некалькі сваіх ахвяраў у баях з Наполеонам. Значыць, Язэп Кавалеўскі назло ўсяму вучыцца ў Свіслацкай гімназіі і рыхтуецца да паступлення ў Віленскі універсітэт. Вось, Патоцкі там недзе на ўкраіне думае, што яму далей рабіць са сваім жыццём і гэтак далей. І вось тут выходзіць кніжка, дзе наўпрост згадваецца, фактычна не называецца буддызм, але ён непасрэдна згадваецца. Вось, і вось гэтая кніга, пра якую я казаў, яна выходзіць на іўрыце, выходзіць у Капысі. Тэкст самой кнігі, ён быў створаны фактычна на падставе амстэрдамскага рукапісу невядомага аўтара. Рукапіс паходзіць з канца 18 стагоддзя. Гэтая кніжка з'яўляецца першым раманам, ці гісторыяй, ці біяграфіяй такога дзеяча, як Шаптай Цви. Так, дзеяча 17 стагоддзя, нарадзіўся 1626, памёр у 1676. Пра яго, вядома, можна пачытаць дзе заўгодна. Фактычна ён быў адным з галоўных кіраўнікоў такога, як это называецца, эскаталагічнага, такого міленіярысцкага руху гебрайскага, так, які ўзнік у рамках юдаізму. Часам яго называюць шабатанізмам. Вось, і менавіта паводле ягонага імя. І нягледзячы на тое, што з моманту ўжо як бы узнікнення гэтага руху, гэтых падзей, што апісваюцца, да моманту выдання кнігі прайшло ўжо там недзе 150, як мінімум, гадоў. Тым не менш, памяць пра Шаптая Цви была ўсё яшчэ жывая у асяроддзі гебраяў. Вось, і гэтая кніга, выдадзеная ў Капысі, карысталася шалёнай папулярнасцю. Ужо на наступны год з'явілася ейнае перавыданне. Вось. Пра сам факт наяўнасці гэтай кнігі я даведаўся з іншай кнігі, а менавіта вось гэтай. Гэта кніжка майго сябра Аліша Вайса «Буддызм у юдаійскіх рэлігійных тэкстах 18-21 стагоддзяў». Выйшла ў мінулым годзе у Празе. Это фактычна тэкст ягонай дысертацыі перапрацаванай. Аліш менавіта займаецца дачыненнямі паміж юдаізмам і буддызмам. Вось, значыць, як бачым, у тэксце сапраўды згадваецца Далай-лама, згадваецца ён у сувязі з чорнай магіяй, з балвахвалствам, ці то ідалапаклонствам, то бок з нейкім такім з гледзяшча юдаізму вельмі, так сказаць, неортодаксальным чымсьці, нейкімі дзіўнымі грэшнымі практыкамі, і уставляецца ў эпізод, дзе падкрэсліваецца, што Шаптай Цви таксама меў з ім нейкія супольныя рысы. Гэта не толькі там абагаўленне масаў, не толькі там нейкія цуды, чары, за дапамогай якіх ён абдурваў гэтыя масы, так, вось гэтае святло з аблічча, якое нібыта вылучалася, але
таксама нейкія такія магічныя практыкі, як вось нейкія там пацалункі жанчын і выкарыстанне пэўных там вадкасцяў у гэтых магічных практыках, вельмі насамрэч як бы старажытны такі закід, так, як бы уласцівасць чорнай магіі і гэтак далей. Значыць, то бок відавочна нічога пазітыўнага няма у вобразе гэтага ні Шабатая Чві, ні згаданага там Далай-ламы. Далай-лама там параўноўваецца непасрэдна з големам. То бок фактычна як шабатанізм, так ламаізм прыраўноўваецца да ідалапаклонства. Чаму? Таму што яны пакланяюцца жывому чалавеку як ідалу, так? У выпадку ламаізму гэта непасрэдна ідал голем. Вось. А ў выпадку шабатаністаў гэта якраз культ асобы Шабатая Чві, іхнага правадыра. Вось такая логіка хаваецца за гэтым тэкстам. Значыць, адкуль узяўся ў амстэрдамскім рукапісе, вось гэтым у канцы 18 стагоддзя напісаным, адкуль узяліся звесткі пра Далай-ламу. Ну, паводле даследчыкаў, паводле Аліша і іншых, гэта, вы не будзеце здзіўленыя, звесткі з'явіліся ад нашых з вамі даўніх сяброў езуітаў. Таму што мы пра гэта гаварылі ў папярэдніх стрымах. Значыць, галоўнай крыніцай быў Атанасіюс Кірхер, чына ілюстрата, так званая, так, 1667 год. Вось, там скарыстоўваў ён дадзеныя звесткі Йогана Грубера, які наведаў Тыбет у 1661 годзе. Шмат было езуітаў, так, якія там пабывалі, спрабавалі адкрыць свае місіі, мы пра гэта казалі, Філіппо де Марыні, Марціно Мартіні, потым, значыць, і Мартінім, ягонае прозвішча, хутчэй за ўсё, ён быў партугальцам, Мартінім, такім чынам. Вось, таксама адной з магчымых крыніцаў называецца езуіт Луі Лекомт, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, мы ведаем, якім было бачанне, ў прынцыпе, езуітаў будызму, так? Калі гэта было не пакланенне д'яблу непасрэдна з іхнага гледзяча, то у лепшым выпадку гэта было тое самае ідалапаклонства. Вось, і гэтае стаўленне якраз і пераймаюць нашыя гебрайскія аўтары. Вось, як той ананімны амстэрдамец, так Ізраіль Яфе. Вось, ну, мы казалі ў мінулых стрымах, нагадаем, што адзіным, напэўна, езуітам, які меней болей зразумеў сутнасць будызму, это быў Іпаліта Дезідэрі. Вось, але, на жаль, ягоныя працы па будызме, ягоная асноўная кніга была не выдадзеная доўгі час, толькі на пачатку 20-го стагоддзя яна з'явілася. Такім чынам, вось так фармаваўся вобраз будызму у Еўропе тагачаснай. Значыць, Ізраіль Яфе, беларускі выдавец амстэрдамскага тэксту, ён па-творчаму падышоў, як гэта нам, беларусам, уласціва да гэтага, і дадаў ад сябе некаторыя звесткі, якіх вось у гэтых крыніцах вышэйпамянёных няма. То бок невядома, адкуль ён это браў. У прыватнасці вось гэтая ўся гісторыя з мачой і яе чарадзейнымі свомасцямі, вось, яна як бы не фіксуецца нідзе. Відаць, это такі палёт фантазіі самога Яфе. Як я ўжо казаў, гэта не дзіва, таму што выкарыстанне як бы вось гэтых вадкасцяў у чорнай магіі гэта як бы даволі звычайная рэч. І не толькі там мачы, і там нейкіх там жаночых выцячэнняў, там з тэксту незразумела, што маецца на ўвазе, ці то менструальная кроў, месячная, ці то нешта яшчэ. Вось, адным словам, такі вось чорны вобраз, чорная легенда. І што самае цікавае, як бы, яна да сёння вельмі жывая. Я памятаю сваё, ну проста я быў у шоку, калі там на нейкім са шматлікіх расійскамоўных форумаў пра будызм, там ёгу і ўсё астатняе, вось, выпадкова, я ненаўмысна туды трапіў, але выпадкова знайшоў нейкае абмеркаванне, значыць, тантры, так, і ўсіх вось гэтых эзотэрычных практык, якія прыпісваюцца тыбецкім будызмам. І там
некаторыя людзі нейкія практычныя парады сабе давалі, значыць, як і што, і як абудзіць у целе, значыць, кундаліні там, і што для гэтага трэба там змяшаць і выпіць. Я просто быў рэальна ў шоку, то бок это, ну, яны прыпісвалі, сцвярджалі, што сапраўды ў Тыбеце гэтым займаюцца, прычым не абы хто, а менавіта монахі, як бы у манастырах. Ну, это просто, ну, як бы абсолютно неверагодная рэч, потому что, ну, мы ведаем, что Будда лічыў магію і падобныя практыкі чымсьці, што аддаляе чалавека ад ягонай мэты духоўнай, так, адводзіць просто ягоную увагу кудысьці. То бок, наколькі вось жывучыя бываюць забабоны, так, якія насамрэч караняцца недзе, хутчэй за ўсё, у нашых уласных еўрапейскіх традыцыях, колішніх практыках, вось усім гэтым чарнакніжестве і гэтак далей. Вось, значыць, дык вось, мы разумеем мэту гэтага тэксту. Яшчэ крышачку пра Шабатая раскажу. Ён у 1648 годзе абвясціў сябе месіяй, так, чаму, значыць, чаму тады такі ўзняўся вялікі рух? Ён быў паўсюль, дарэчы, не толькі у рамках юдаізму, але таксама ў рамках хрысціянства, каталіцкага, англіканскага, значыць, памятаю наведванне Францыі сваёй, я там бачу такую нейкую старажытную, такую як бы нашкрабаную з графіці, так, на сцяне. Там стаяла лічба 1666. Я адразу подумаў, о, это нейкія сатаністы, відаць, сатанісцкі культ. Ось. Але аказалася не. На той год актыўна прадказваўся канец свету. І верылі ў яго ў той час абсалютна ўсе, можна так сказаць, вось, па ўсёй Еўропе. І верылі ў яго ў тым ліку гебраі, некаторыя. І вось, скарыстаўшы гэтую веру, так сказаць, Шабтай Цви, пры тым, што ён як бы сам на тэрыторыі Турэччыны знаходзіўся, але ягоны рух потым шырока даволі распаўсюдзіўся, вось ён абвясціў сябе месіяй, прычым загадзя, да, ўжо ў 48 годзе, 1648. Вось, ну, часы былі там такія, да, гатовая вайна там сканчалася, уяўляеце. Вось, то бок, канец свету прадказаць было, в прынцыпе, заўсёды лёгка. Вось, мы заўсёды знаходзімся ад яго, так сказаць, у некалькіх кроках. Вось, таму такія былі тады настроі. Значыць, то бок, постаць гэта была з гістарычнага гледзяча даволі супярэчлівая, таму што з аднаго боку яна як бы абудзіла гебрайскі народ. Ну, сам факт з гэтага таго, што месія прыйшоў, гэта як бы даволі, ну, мабілізавала як бы народныя масы. Вось. Але праблема была ў тым, што ён потым як бы фактычна здрадзіў уласнаму руху. Вось. І перайшоў у іслам. Не то, што перайшоў, як бы захоўваў нейкія свае практыкі, але афіцыйна прыняў іслам, яго прымусілі як бы ў Турэччыне. Вось, што альбо крайняй смерцю, альбо ты пераходзіш у іслам. Вось, і ён вырашыў, што перайдзе ў іслам. Але гэта ўспрымалася натуральна як здрада, і, карацей кажучы, ягонае імя там закляймілі на вякі вечныя. Вось, сапраўды вельмі цікавая неадназначная постаць, пра яго ёсць цудоўная кніжка Эгона Бонды, між іншым, па-чэску «Новы век» называецца. Вось, яна там так алегарычна, метафарычна апісвае падобныя ўсе тыя рэчы. Вось, момант здрады, які для самога Бонды быў у жыцці даволі таксама важны. Але мы не пра гэта. Значыць, гэты рух быў папулярны настолькі, што на пачатку 18 стагоддзя, то бок актуальнасць ягоная утрымлівалася ўсё яшчэ, да? Пачатку 18 стагоддзя на заходняй Украіне, Тэрнопольская вобласць, вобласць Караліўка называецца вёска, нарадзіўся нехта Якуб Лейбовіч, які потым узяў сабе імя Якуб Юзеф Франк. Значыць, ён абвясціў сябе, увага, уцелаўленнем, то бок рэінкарнацыяй таго самага Шабтая Цви. Ён нарадзіўся ў сям'і гэтых шабатаністаў, так, ягоны бацька быў паслядоўнікам Шабтая. Вось, адным з такіх рысаў іхных вялікіх было тое, што яны адмаўлялі Талмуд і прызнавалі кнігу Зогар. То бок, усю вось гэтую кабалістыку, пра якую мы яшчэ потым з вамі пагаворым. Вось, і то бок гэты рух фактычна не заціхаў. Гэты Франк быў даволі
папулярны, значыць, дзеяч у той час, таму што як бы, ну, асноўная ягоная дзейнасць адбывалася на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Вось. І ён, у адрозненне ад Шабтая Цвекі, перайшоў у іслам, ён перайшоў у каталіцтва, пахрысціўся ў 1759 годзе. Вось, таксама гэта было, ну, мякка кажучы, неадназначна ўспрынята, вось, сярод рабінаў. І наадварот, это было вельмі прыхільна прынята сярод польскіх магнатаў, вось, і ён, гэты франк, атрымаў вельмі шмат розных там выгадаў, прывілеяў. Вось, у сваіх успамінах Юліан Немцевіч згадвае сустрэчу з франкам, таму што Немцевіч ехаў у Вену да аўстрыйскага імператара, вёз там нейкія лекі, і недзе ў Брне па дарозе сустрэўся з гэтым франкам, яго быў такі вялікі картэж, вось, які кіраваўся кудысьці, напэўна, на тэрыторыю Рэчы Паспалітай, то бок насустрач яму ехаў. Вось. І што самае цікавае, што гэты рух франкісцкі працягваўся, і на момант выхаду кнігі 1914 годзе ён усё яшчэ быў актуальным, таму што тады прыйшоў яшчэ адзін месія, новы месія. Там як бы рухам на той момант ужо кіравала, здаецца, дачка Франка, вось, але з'явіўся новы месія, ну, прынамсі, некаторыя клічылі, і звалі яго, як вы думаеце, Наполеон Бонапарт. Вось. Гэтага таксама палічылі за месію, што, ну, проста вельмі чакалі вызвалення. Ну, гэта ўсё такія анекдотычныя падрабязнасці. Ну, мы ведаем, што не толькі там шабатаністы гебраі, так, радаваліся Наполеону, але як бы у былой Рэчы Паспалітай і шляхта шырока радавалася. Вось. Але, у прынцыпе, як лічаць даследчыкі, галоўным адрасатам вось гэтай крытыкі ці сатыры, ці, я не ведаю, як сказаць, чорнай вось гэтай легенды у гэтай кнізе апісанай з'яўляюцца нават не шабатаністы і не франкісты, калі так можна сказаць, а хасіды. Хасіды – это вельмі значны раздзел, так сказаць, у нашай гісторыі агульнай беларуска-гебрайскай, вось, таму што усходнія землі Рэчы Паспалітай і Вялікага княства лічыліся як бы, ну, цэнтрам сусветнага хасідызму, так? І, значыць, сам па сабе рух зноў жа нарадзіўся на Ўкраіне, у Падоллі, таксама недзе ў Тэрнопольскай вобласці, там як бы вельмі гістарычныя з гэтага гледзяшча мясціны. Вось, заснавальнікам быў Ізраіль бен Эліезер, нарадзіўся ў 1700 годзе, альбо, як яго называюць, Баал Шем Тов, добры майстар імя ў перакладзе, так, альбо Бешт скарочана. Вось, значыць, ну, хасіды, я думаю, што вы пра іх нешта чулі, ведаеце. Гэта такі значны, напэўна, самы значны накірунак яўрэйскага гебрайскага містыцызму, так, маецца на ўвазе ў рамках юдаізму. Вось, все вось гэтыя цадзікі, гісторыі пра іх, вось, усё гэта звязана менавіта з хасідамі, з іхным рухам. Ну, як бы хасіды – это штосьці накшталт такіх яўрэйскіх суфіяў, так, это як бы яны крышачку з такой пагардай, можна сказаць, ставяцца да традыцыйнай як бы вучонасці, вось, але наадварот як бы цэняць, ну, па-першае, маральныя паводзіны, вось, а па-другое, такія всякие магічныя, можна сказаць, не магічныя, а проста эзотэрычныя пэўныя практыкі, так, вось, як з іх там часам смяяліся, што яны чытаюць незразумелыя кніжкі, там накшталт вось менавіта Зогара, там Кабалы, Сефер Ецыра і гэтак далей. Адным словам, значыць, я зноў жа не з'яўляюся абсалютна ніякім спецыялістам у юдаізме і ў ягоных плынях, так, таму я прашу прабачэння, што я это беру ўсё это з другіх рук, але паколькі гэта датычыцца нашай тэмы, то гэта ўсё вельмі, так сказаць, важна таксама падкрэсліць і нагадаць. Значыць, на той момант, на момант выдання гэтай кнігі, пра якую мы казалі, адбывалася палеміка, вось, калі не сказаць выражнеча, паміж прадстаўнікамі так званага гебрайскага асветніцтва, называецца Хаскала, вось, і менавіта хасідамі. Значыць,
быў такі асветнік гебрайскі Салямон Майман з-пад Міра, так, нарадзіўся ў 1753 годзе, вучыўся ў Беларусі, потым з'ехаў у Нямецчыну, зрабіўся там вядомым філёзафам, крытыкаваў Канта. Кант вельмі, так сказаць, сур'ёзна спрыняў яго крытыку, вельмі хваліў яго. Значыць, вядомая, я думаю, асяроддзі нашых філёзафаў абсалютна, канечне, гісторыя. Вось ён быў адзін такім яскравым прыкладам гебрайскага асветніка. Значыць, яны спрабавалі якраз спалучыць традыцыйны юдаізм з тагачаснай, сучаснай на той момант заходняй філасофіяй, так, і наогул са здабыткамі навукі, асветніцтва і гэтак далей. Вось. Ну, а тым часам хасіды выступалі альтэрнатыўная плынь, якая выявілася больш кансерватыўнай, так, атрымліваецца, то бок яны выступалі за нейкія такія больш традыцыйныя аспекты, як там, этычны аспект, так, юдаізму, вось, містыка, вось гэтая вся жыццёвая мудрасць гэтых цадзікаў і гэтак далей. Вось, то бок, як піша Аліш Вайс, значыць, усходнееўрапейская хаскала вядзе сваё ўласнае змаганне з рэлігійным ірацыяналізмам, чым галоўным і самым небяспечным увасабленнем гэтая хаскала лічыць хасідызм. Вось, дык вось наш аўтар Ізраіль Яфе, аўтар-выдавец кнігі, суаўтар выдавец, відавочна належаў менавіта да плыні асветнікаў, прагрэсістаў, то бок ён быў блізкі да вось гэтых прагрэсіўных рабінаў, рэфарматараў, і якраз вось ён выкарыстоўваў будызм, як мы ўжо казалі, для таго, каб якраз дыскрэдытаваць хасідаў, таму што і ў іх ён бачыў фактычна нашчадкаў вось гэтага Шабтая, пра якое там ідзе гаворка у гэтай кнізе, рамане, вось, а таксама таго самого Франка, так. Значыць, такім чынам, вельмі цікавы момант крытыкамі хасідызму падкрэсліваецца, гэта той, што яны нібыта верылі ў рэінкарнацыю. Вось. Дзе яны гэта ўзялі, невядома, але калі падумаць, што там шабатанізм там якраз развіваўся недзе ў Турцыі, на ўсходзе, то аднекуль адтуль яны яго цалкам маглі прывезці. У кожным разам. Правадыры бэштанаў, это Бэшт, так, это іх заснавальнік, як я казаў. Правадыры бэштанаў абвяшчаюць, што ў іх жывуць душы вялікіх жыдоўскіх вучоных, якія гавораць іхным ротам. Гэтак яны дураць галовы натоўпу і робяць з людзьмі, што ім заманецца. Першым, хто выдумаў гэтую рэлігійную ўяву пра рэінкарнацыю, быў блазан Будда, кітайскі бог. І яна, гэтая ўява, панавала толькі ў Індыі і Кітаі. Але ж вучоны Піфагор, які вандраваў па ўсіх старажытных краінах, назбіраў і наклаў, як снапы за гумно, усе іхныя веды і несянеціцы, і такім чынам гэтая ўява пра рэінкарнацыю была пасеяная сярод грэкаў, што жылі ў егіпецкай Александрыі, напісаў рабін Егуда Лейб Мізес з Галічу, прыблізна ў той самы час. Уяўляеце, так? То бок, вось ён, блазан Будда, ён мае непасрэднае дачыненне да ўсіх гэтых ерасяў, таму што сама па сабе думка, што вот нехта можа уцелясніцца ў кагосьці, так сказаць, іншага, і што вялікі вучоны, так сказаць, не памірае, а перараджаецца, гэта якраз ягонае вынаходніцтва. А Піфагор, вось, ён туды з'ездзіў нібыта, вось, і прывёз адтуль гэтую сваю думку, прывёз у Александрыю егіпецкую. Ну, калі мы вось гэта прасочым, то фактычна гэта вельмі нагадвае некаторыя такія шляхі, так, уплыву будызму на захад, якія мы прасочвалі ў папярэдніх стрымах, у прыватнасці уплыў піранізму на грэкаў, так, хіба што тут у ролі Пірона выступае Піфагор, так. Мы пра гэта казалі у стрыме пра Александра Македонскага, пра Александрыю. Значыць, цікавая думка, так? Бо у хрысціянаў былі хутчэй адваротныя версіі, што гэта індусы перанялі ў нас хрысціянства, так? Вось, тым часам, бачыце, як у асяроддзі юдаізму гэта інтэрпрэтуецца. Вось, такім чынам трэба сказаць, што будызм у той час, калі нейкія звесткі пра яго
так утрапляюць, ён выкарыстоўваецца менавіта ва ўнутраных палеміках рэлігійных, так? Не толькі ў рамках юдаізму. Прыкладам, англіканец Томас Эстлі у 1747 годзе у кнізе яшчэ, так, нашмат раней, у кнізе «Новая агульная калекцыя вандровак і падарожжаў» параўноўвае будызм з каталіцызмам у раздзеле з назвай «The Religion of Tibet and its Surprising Conformity with the Romish». То бок, рэлігія Тыбету і яе вартае здзіўлення адпаведнасць рымскай рэлігіі, так? Вось, і ён там як бы закідвае абедзвюм гэтым рэлігіям ірацыяналізм, так? То бок, гэты самы, то бок, у пэўным сэнсе будызм для яго это вот менавіта тое, што практыкуецца ў Тыбеце. Адным словам, што можна сказаць? То бок, вобраз будызму да самага 19 стагоддзя, вобраз будызму на захадзе, нягледзячы на тыя кантакты, пра якія мы ўжо як бы казалі, нягледзячы на магчымыя там факты нейкага там уплыву там на таго ж там Хьюма нібыта, в прынцыпе, вобраз будызму ён такі даволі як бы карыкатурны, павярхоўны. Вось. Не хачу вінаваціць езуітаў ва ўсім гэтым, яны як бы даволі пільна вывучалі і мовы, і мясцовую культуру там у Кітаі, у Тыбеце, у Індыі, вось, але ну, як бы яны не маглі памяняць свой лад мыслення, відавочна, таму, так сказаць, вось гэта ўсё там і адбілася. То бок, як бы, той факт, што там Еўропа перадусім і хрысціянства самае справядлівае, гэта абсалютна уласцівая, так сказаць, незменная як бы рэч, вось, але не толькі ў хрысціянстве, але ва ўсіх абсалютна рэлігіях, так, у тым ліку ў юдаізме, як мы глянем потым. Вось, это, як это ёсць такая гісторыя, да, пра халіфа, это Борхес апісвае, значыць, што калі нібыта мусульмане, значыць, заваявалі Александрыю і убачылі там Александрыйскую бібліятэку. Ось, і паўстала пытанне, што рабіць з гэтымі кнігамі. І нібыта сказалі, што альбо ў гэтых кнігах тое самае, што ў Каране, тады яны лішнія. Ось. Альбо ў іх нешта іншае, чым у Каране, тады яны грэшныя. То бок, у любым разе іх варта спаліць. Ось. Але мне здаецца, што Александрыйская бібліятэка яна згарэла раней, і гэта легенда, як бы, вядома, апокрыф. Вось. Але, ну, добры такі гістарычны анекдот. Вось. Такім чынам, карикатурны вобраз дэзінтэрпрэтацыі, так, сутнасці будызму вельмі мала, так сказаць, звестак. Тое самае, як бы, у юдаійскім асяроддзі, калі яны з'яўляюцца тыя звесткі, то яны з другіх рук, вось, зноў жа ад езуітаў, так, вось яшчэ быў нейкі езуіт Жан-Баптыст Грасье, такі, агульнае апісанне Кітаю, вось адтуль маглі браць, так. Это галіцкі рабін Самсон Блох, Галеві, таксама выдаў кнігу у 1822 годзе, вось, але зноў жа, таксама ён там падрабязна даволі апавядае пра будызм на іўрыце, напэўна, самая першая такая падрабязная рэляцыя, так, апісанне. Вось, тым не менш, таксама з другіх рук, з французскага езуіта. Ну, зрэшты, тое самае, як я апавядаю вам гэтую гісторыю, таксама грунтуючыся як бы на секундарнай літаратуры, так званай, вось, а не на непасрэдным веданні вось гэтых тагачасных на іўрыце напісаных крыніц, прашу прабачэння, вось, то вось і ён так, што чуў, ён так і пераказваў. Таму, так сказаць, нікога не будзем в этом сэнсе асуджаць. Вось. Тым не менш, гэта ўсё мяняецца, значыць, пачынае ўзнікаць на захадзе такая штука, як буддалёгія, то бок прафесійнае вывучэнне буддызму як рэлігіі. Значыць, само слова буддызм упершыню у ангельскай мове з'яўляецца ўжо ў 1801 годзе, вось, у форме напісання BOU, Buddhism. У 1816 годзе ўжо пішацца як сёння, так, буддызм. У французскай мове слова буддізм у 1917 годзе зарэгістраванае, а ў 1819 годзе Шопенгауэр па-нямецку ўжывае слова буддаізмус. Вось, значыць, у расійскай мове, як мы з вамі памятаем са стрыму пра Кавалеўскага, ён недзе на пачатку 30-х гадоў пачаў ужываць гэтае слова ў дачыненні да наогул усёй, так сказаць,
гэтай рэлігіі азіяцкай да ўсіх яе там накірункаў і так званых вазоў, так, вось, ці калясніцаў, таму што як бы дагэтуль не было такога разумення адзінства вось гэтых вераў. І яно вельмі доўга яшчэ як бы усталёўвалася. Таксама на захадзе мы таксама потым убачым. То бок лічылася, што ў Кітаі практыкуюць нешта адно, вераць аднаму, а ў Манголіі зусім іншае, і ў Тыбеце таксама. Вось, не кажучы ўжо там пра Шры-Ланку. Так? Вось. Але тым не менш гэта ўсё паступова развівалася, і вось ужо недзе ў сярэдзіне 19 стагоддзя, у тым ліку ў асяроддзі юдаізму, пачынае ўзнікаць нейкае такое разуменне буддызму, у прыватнасці вось Людвік Філіпзон, буддызм і яго адносіны да юдаізму і хрысціянства, кніжка ў 1868 годзе выйшла ў Магдебургу. Вось, але трэба сказаць, што буддызм успрымаецца збольшага негатыўна, вось, з гледзяшча юдаізму. Вось. Хаця ўжо не так карыкатурна, як на пачатку 19 стагоддзя, як мы бачылі, і тым не менш па-ранейшаму, в прынцыпе, як штосьці чужое, чужароднае, абсалютна, так сказаць, неспалучальнае з юдаізмам і гэтак далей. Вось. Тым не менш, гэта не ёсць правілам, так? Бываюць з гэтай практыкі выключэнні, і мы зараз спынімся на адным з гэтых выключэнняў. Я па-ранейшаму спадзяюся, што гук слухаць магчыма. Значыць, цікавы прыклад, адзін з цікавых прыкладаў таго, як буддызм спрабавалі выкарыстаць у гэтых вось унутрана-рэлігійных, такіх фактычна унутрана-еўрапейскіх, такіх юдэйска-хрысціянскіх, значыць, спрэчках, стасунках, варунках. Значыць, гэты прыклад ускосна, вось, але тым не менш звязаны з Беларуссю. І адначасова гэта з'яўляецца прыкладам пазітыўнага ўспрымання буддызму. Вось, таму мы пра яго абавязкова і гаворым. Значыць, пра каго мы гаворым? Пра чалавека, які зваўся Мікалай Александрович Натовіч, альбо першым імем Шулім Александрович Натовіч. Нарадзіўся ён у 1858 годзе. Вось, нарадзіўся ён у Керчы. І хочу сказаць, што ён, паўтаруся, што ягоныя бацькі былі гебраі, паходжанне з Беларусі, вось, але ён юдаізм ужо не вызнаваў, а пахрысціўся ў праваслаўі, нібыта ў даволі маладым веку. Гэта чалавек, пра якога вядома не так і шмат. І за вялікай колькасці матэрыялу, якую мне трэба было падрыхтаваць да сённяшняга стрыму, я таксама зашмат надта не даведаўся пра яго. Гэта я, канешне, каюся, але я думаю, што ёсць людзі, якіх ён зацікавіць, і якія будуць ім займацца больш грунтоўна, напэўна, ўжо займаюцца. Вось, значыць, ён, што пра яго вядома? Ён нібыта служыў у войску, вось, быў афіцэрам нават, штосьці меў там супольнае з казакамі, не ведаю, магчыма, як праваслаўны мог таксама уступіць у казацкае войска, і чаму не. Вось, удзельнічаў у вайне, руска-турэцкай вайне 1877 года, і быў жанаты, нібыта, прынамсі так пішуць, на Александры Карнілавай, дачцэ расійскага адмірала, так? Карнілава, які удзельнічаў у папярэдняй вайне, у крымскай вайне. Значыць, ён, сярод іншага, быў вельмі плённы літаратар, журналіст, наогул вось проста author, як сёння кажуць, як бы аўтар кніг non-fiction. Значыць, але ў тым ліку як паэт, так? Ён нібыта ў 1880 годзе выдаў кніжку вершаў па-расейску, якая называлась «Патрыятизм». Не абы што, вось. Потым пісаў, напрыклад, пра жизнеописание славного русского героя и полководца генерал-адъютанта, генерала от инфантерии Михаила Дмитриевича Скобелева. Вось. То бок, відавочна, што нешта ён там супольнае меў як з войскам, так сказаць, так і з расійскай, як бы, імперіяй. Вось. То бок, часам нават кажуць, што ён быў нібыта нейкім шпіёнам, ось, які працаваў на Расію.
цяжка сказаць, невядома, трэба гэта ўсё даследаваць, але гэта з нашага гледзяшча крышачку такая не самая галоўная як бы рэч, пабочная хутчэй. Вось, дык вось быў ён вельмі актыўны найперш, трэба сказаць, у расійскім друку. Ён выдаваў всякія такія агульнаадукацыйныя, проста нейкія брашуркі, так, на самыя розныя тэмы, прыкладам, «Где дорога в Индию?» Так, «Правда о евреях?» Ось, альбо «Европа накануне войны». Так, вось гэтыя назвы, як бы, я іх у вочы не бачыў, гэтых кніжачак, але просто, мне здаецца, што это быў такі вось сапраўды як бы спецыяліст шырокага профіля, што называецца, гэты Натовіч, і як бы відавочна, што нейкі грунт там ён меў, так, для того, каб пра гэта разважаць. Зараз мы гэта ўбачым. Чаму? Значыць, як зрабілася так, што Натовіч стаў, значыць, такі значны і славуты, прынамсі, на нейкі час. У 1894 годзе па-французску выйшла ягоная кніга «Невядомае жыццё Ісуса Хрыста». Вось. Кніга гэта, нібыта яна была ў арыгінале напісаная па-французску. Але ў мяне такое адчуванне, што, прынамсі, па некаторых канструкцыях моўных, я як бы не спецыяліст, але такое адчуванне, што ўсё-такі арыгінал быў расійскі, што гэта быў пераклад. Тым болей, што, калі верыць, так сказаць, інтэрнэту, ужо ў 1890 годзе па-ангельску выйшаў тая самая кніжка, так, то бок ангельскі пераклад выйшаў Коннелі Ландсберга, пераклад нібыта з французскай зроблены, так, верагодна, але зноў жа гэты тэкст якраз вось ён і некаторыя вось гэтыя расійскія такія, мне здаецца, канструкцыі захоўвае. Вось. Дык вось гэтая кніга, па якой я буду, значыць, цытаваць і перакладаць, гэта, значыць, ангельскае выданне, якое выйшла ў Амерыцы, то бок англамоўнае, дакладней, выданне, якое выйшло ў Амерыцы, The Unknown Life of Jesus Christ, значыць, выйшла ў 1890 годзе. І вось што там наш Мікалай Натовіч, Нікалас Натовіч, Ніколя Натовіч, што ён там піша. У прадмове ён піша наступнае. Пасля турэцкай вайны 1977-78 гадоў я вандраваў па арыенце, па ўсходзе, так? Спачатку з Балканскай паўвыспы на Каўказ, потым у Сярэднюю Азію, у Персію і ўрэшце ў 1887 годзе наведаў Індыю, цудоўную краіну, дзівосную краіну, так, якая прыцягвала мяне з самага дзяцінства. Вось. Пабыўшы там, я спадзяваўся праз Ладак, вядомая вобласць, так, такі аазіс, як бы, тыбецкай культуры ў Індыі, вярнуцца ў Расею праз Каракорум і кітайскі Туркестан. Вось, такі шлях не самы, так, на нейкіх там колькі 50 прыблізна гадоў раней гэтым шляхам ездзіў Кавалеўскі, так, яшчэ раней Патоцкі, то бок это вельмі складаная такая дарога. Вось, тым не менш, ён піша, што збіраўся туды вяртацца ў Расію. Што было далей? Аднаго дня, падчас наведвання буддыйскага манастыра на маім шляху, я даведаўся ад галоўнага ламы, што ў архівах у Лхасе існуюць вельмі старыя ўспаміны, датычныя жыцця Ісуса Хрыста і заходніх народаў, і што ў пэўных вялікіх манастырах знаходзяцца старыя копіі і пераклады тых хронік. Вельмі цікава, то бок выпадкова. Так, прыязджаў там па Ладаку, значыць, і раптоўна неяк даведаўся, што там ёсць нейкія старажытныя рукапісы датычныя Ісуса Хрыста. Я скарыстаўся свайго кароткага знаходжання сярод ламаў, каб са згодай галоўнага ламы атрымаць доступ да рукапісаў у бібліятэцы датычных Ісуса Хрыста. І з дапамогай свайго перакладніка, які перакладаў для мяне з тыбецкай, акуратна перапісаў у сшытак тое, што лама мне чытаў. То бок, мы маем факт нейкага, так сказаць, перакладу з тыбецкай мовы
Вось на якую ён перакладаў, мы пакуль не ведаем. Вось. Пераклаўшы гэта ўсё, ён вярнуўся. Цяпер мы гаворым якраз канкрэтна пра гэты рукапіс датычны Ісуса Хрыста. Вось ён вярнуўся ў Расію і там звярнуўся да шэрагу, значыць, асоб, каб гэта ўсё выдаць. Першым гэта быў Платон, кіеўскі мітрапаліт, так? Ён палічыў, што гэта вельмі важнае адкрыццё, што недзе у Тыбеце, там у Ладаку, так, у паўночнай Індыі знайшліся звесткі пра Хрыста, але вырашыў яго, так сказаць, пераканаць у тым, што не варта іх публікаваць, не варта друкаваць. Вось, што нічога добрага з гэтага не будзе, вось, ды пагатоў у Расіі як бы цэнзура, это ён піша Натовіч сам, так сказаць, што ёсць небяспека, што цэнзар проста гэты пераклад, гэты твор не прапусціць. Вось. Окей, тады я вырашыў пачакаць. Праз год я апынуўся ў Рыме і паказаў гэты рукапіс кардыналу, які вельмі блізкі да папы. Ось, імя не называецца. Вось, ну і ён мне адказаў, а што толку як бы гэта публікаваць, што як бы гэта не ўспрымуць сур'ёзна, і маўляў, ты ворагаў сабе як бы нажывеш толькі. Вось, таму не трэба, давай ты лепш мне гэты рукапіс прадасі. Вось, я гатовы заплаціць як бы суму, вось, якая ўсе там пакрые твае выдаткі, значыць, і за час, як бы, які ты на гэта ўсё як бы патраціў і гэтак далей. Ну і Натовіч піша такі, як бы, натуральна я адмовіўся. Ну, вось, так. То бок, это такі, як бы, момант вельмі цікавы, то бок ён падкрэслівае, што хочацца і колецца. То бок, з аднаго боку яны кажуць, ай, што там важнага у гэтым рукапісе, вось, не трэба яго выдаваць, а з другого боку нібыта хочуць яго выманіць, так, як бы выкупіць гэты рукапіс. Ну, вельмі цікава. Што ж там такога ў гэтым тыбецкім рукапісе пра Ісуса Хрыста, што яно такое вось таямнічае, загадкавае і крамольнае. Значыць, далей Натовіч адразу нам гэтага не кажа. Ён пачынае з самого пачатку, апісвае сваё падарожжа ў Тыбет. Вось. Наогул, мушу сказаць, што, ну, прынамсі, ангельскі пераклад, ён чытаецца проста выдатна. То бок, як бы, Натовіч – это выдатны апавядальнік, так? Значыць, вельмі цяжка, я думаю, было як бы вызначыць на той момант, ці праўду ён піша, ці неправду. Вось. То бок, асабліва, я б сказаў, калі як бы, ну, нічога не ведаць пра той жа будызм, вось, то даць яму веры даволі проста, Натовічу. Значыць, ён, апісваючы сваё падарожжа, вось гэта ў 1987 годзе, тады яму на той момант было 29 гадоў толькі, так, ён, значыць, вельмі падрабязнасці нейкія такія прыводзіць, якія сапраўды як бы падтрымліваюць верагоднасць ягонага аповеду. Невядома, ці гэта ягоныя ўласныя назіранні, ці ён іх аднекуль, так сказаць, запазычыў, так. Значыць, пачатку там у Індыі ён апісвае нейкія касты, значыць, там, што ён паглядзеў там на малако і хацеў набыць, але як бы яму забаранілі, што, маўляў, ты там з іншай касты, і ты не маеш права глядзець на нашу ежу, нават калі там нехта паглядзіць, то ўжо мы не можам яе ўжываць. Там. Вось, таму ты мусіш яе купіць. Ён купляе такім чынам это малако, там, вылівае там большасць, вот, і, маўляў, але вось прыклад таго, вось, так сказаць, сегрэгацыі, так, у Індыі. Вось. Значыць, апісвае там паштовую службу, так, як працуе, напрыклад, у Тыбеце, да, даволі цікава, як там яны там, кожных, здаецца, 7 кіламетраў, там нейкая станцыя паштовая, вось яны так, ну, пешкі там носяць, перадаюць там у тых гарах, все так вельмі маляўніча апісана, вось, і потым, значыць, што там, недзе ў гарах, там яны кіруюцца ў гэты ладак, пантэра на яго напала, вось, нібыта, вот. Потым адзін ангелец вырашыў паўтарыць літаральна праз якіх там 7-8 гадоў паўтарыць ягоны шлях і звярнуў увагу, што нібыта ў той вобласці пантэраў не водзіцца, як бы не вядзецца і немагчыма, каб яны напалі. Але гэта, ну, як бы спрэчны такі, то бок, момант, такі званочак, што нібыта, магчыма, не ўсё там праўда, вось. Але ў кантэксце гэтага тэксту яно, наадварот, выглядае вельмі так праўдападобна. Вось. Не, ну, якое ж падарожжа там у горы без таго, каб там нейкі там не напаў там пантэра ці снежны барс ці яшчэ нехта. Вось.
Значыць, нібыта ён таксама напісвае, што і з каня там упаў на нейкі момант, нешта з нагой, карацей. Значыць, трапляе ён урэшце рэшт у сам ладак, значыць, піша: тут я ступіў на буддыйскую глебу, жыхары простыя прыемныя людзі, быццам не ведаюць, што такое сварка, вось, жанчын між імі вельмі мала, вось, яны адрозніваюцца ад індыйскіх жанчын тым, што ў іхных паводзінах выяўляюцца радасць і дабрабыт. Ну, а як магло б быць іначай, калі ў кожнай жанчыны ў той краіне ў сярэднім ад 3 до 5 цалкам законных мужоў? Поліандрыя тут квітнее. Вось табе і на. Што трэба для простага жаночага шчасця паводле Натовіча у 19 стагоддзі. Вось. Тым часам, то бок, жанчыны ўсе шчаслівыя, радасныя, вось, таму што жывуць у паліандрыі, а мужчыны, наадварот, доўга не жывуць, вось, і вельмі мала дажываюць высокага веку, значыць, вельмі мала сярод іх сівавалосых, ён там адзначыў. То бок, як бы, вось гэты момант поліандрыі ці шматмужства, як сказаць, вельмі, так сказаць, яго цікавіць, да? Ён піша, што жанчына ў ладаку займае сацыяльнае становішча, якому зайздросцяць усе жанчыны на ўсходзе. Яна карыстаецца свабодай і павагай. За выключэннем выканання пэўнай часткі вясковай працы, большую частку часу яна праводзіць у адведках. Там, з падружкамі. Адных наведваюць. Але трэба дадаць, што жаночае пляткарства тут ёсць чымсьці абсалютна невядомым. Вось зноў жа фантастычны момант. Таксама, як бы, як даць веры гэтаму, да? Вось. У іх тут няма найменшай уявы пра рэўнасць. Кроў тыбетца залішне халодная, каб спазнаць каханне, якое для яго з'яўляецца ледзь не анахранізмам. Уся грамада глядзела б на яго засуджэннем, як на парушальніка народных звычаяў і усталяваных правоў, як на таго, хто абмяжоўвае свабоду жанчын. Эгаістычная асалода кахання ў іхных вачах была б нічым не апраўданай раскошай. Вось. Это ён так спрабуе тлумачыць сабе, як жа вось гэтая поліандрыя працуе, як так, што яны як бы не раўнуюць і гэтак далей. Вось. То бок, жанчына ў вельмі добрым, так сказаць, сацыяльным становішчы, тым не менш. У штодзённым жыцці тыбетца суіснуюць дзве мовы, адна з якіх цалкам незразумелая для жанчын. Тым часам, як другой гавораць усе. Але толькі ў манастырах тыбецкую мову ільга знайсці ў яе чысціні. То бок, разумеем, так? Сацыяльнае становішча жанчын высокае, але трэба нешта ад іх увесь час утойваць, гаварыць так, каб яны не разумелі. Вось, без каментароў, што называецца. Што далей? Такая рыса, што там паўсюль, значыць, вакол вось гэтых гомпаў, вакол вось гэтых ступаў, там, значыць, раскіданы такія камяні, на якіх напісаныя малітвы. Не толькі все вось гэтыя бубенчыкі, так, якія круцяцца, і як ён там апісвае такое, як бы, там, пустэльня навокал, горы, там, і чуюцца вось гэтыя званочкі, як круцяцца на ветры, вось гэтыя малітвы, так, буддыйскія, што яно такое страшнае, такое вусцішнае ўражанне стварае. Вось. Але таксама вось гэтыя камяні з напісанымі малітвамі, вось, ён заўважыў, і што нібыта ён некаторыя з іх прыхапіў з сабой. Ну, як бы, вядома, у яго там былі слугі і ўсё такое, але ўсё-такі цягнуць з сабой камень это даволі цяжка. Тым не менш, ён там піша у 1990 годзе, піша, што я гэтыя камяні завёз у Парыж, нібыта ў Францыю, у палац Тракадеро. Вось. А гэта быў палац, які быў пабудаваны наўмысна для чарговай там усесветнай выставы нейкай. Вось. Але што было далей з камянямі, невядома. Палац быў разабраны ў 1935 годзе. Таму, як бы, праўду ён піша ці неправду, невядома. Але зноў жа такая дэталь, вось, якую ён падмацоўвае, так сказаць, праўдзівасць свайго аповеду. І вось урэшце, у нейкім манастыры у яго завязваецца гутарка з галоўным ламам. Значыць, пачынаецца гутарка з таго, што вот яны разважаюць пра Тыбет, і вось нібыта лама кажа, што тыбетцы не любяць мусульманаў, вось, затое любяць еўрапейцаў і хрысціян. Вось. Ну, гэта не факт, насамрэч, таму што вядома, што у Тыбеце пэўная колькасць там мусульманаў, нейкая меншасць была заўсёды, вось, хутчэй за ўсё з уйгураў, так? Але, значыць, тут канкрэтна галоўны лама расхвальвае еўрапейцаў, хрысціянаў, якія яны малайцы, вось, і кажа: адзіная памылка хрысціянаў у тым, што пасля таго, як яны прынялі вялікую дактрыну Будды, ось так вот, яны цалкам аддзяліліся ад яго і стварылі сабе іншага далай-ламу.
То бок вось такая тэза. Вярхоўны лама манастыра лічыць, што еўрапейцы, а ён іх не першы раз сустракае, што яны фактычна, калі яны хрысціяне, то это значыць, што яны прынялі дактрыну Будды. Ну, такое як бы смелае цверджанне. Вось. Але галоўная памылка, што яны як бы аддзяліліся, так, ад буддыстаў і стварылі сабе нейкага іншага далай-ламу. Вы пра якога хрысціянскага далай-ламу? Спытаўся я, піша Натовіч. У нас толькі адзін сын Божы, да якога мы молімся. Толькі яго мы шануем разам з нашым адзіным і недзялімым Богам. Я не пра гэтага, Сагіб, адказаў лама. Мы таксама шануем сына адзінага і недзялімага Бога, але лічым яго не адзіным сынам, а выкшталцонай, абранай істотай. Сам Будда ўцелясніўся сваёй боскай сутнасцю ў асобе святога Іссы, які без агню ані жалеза, там так напісана, так, выдаўся распаўсюджваць нашу праўдзівую і вялікую рэлігію па ўсім свеце. Без агню і жалеза, то бок лацінскі вырак, цытуе галоўны лама. Цікава. Пад вашым зямным далай-ламам я меў на ўвазе таго, каго вы называеце айцец царквы, а гэта вялікі грэх. Я зразумеў, што ён намякае на папу рымскага. Вы сказалі, што сын Будды, Ісса, быў абраны, каб распаўсюдзіць вашу рэлігію па ўсёй зямлі. Хто ён? Спытаўся я. На гэтым пытанні лама вылупіў вочы, глянуў на мяне ашаламлёна і прамармытаў нешта, чаго я не зразумеў. Ісса, прамовіў ён урэшце, гэта вялікі прарок, адзін з першых пасля 22 буддаў. Ён больш вялікі за любога з далай-ламаў, бо ў ім частка духу нашага Господа. Вось так вот тыбецкі лама разважае. То бок, Ісус Христос. І гэта, як бы, вельмі дзівіць Натовіча, і ён яшчэ перапытвае, што за Ісса. Вельмі дзіўна, таму што Ісса это якраз мусульмане так называюць, Ісуса Христа. То бок Натовіч гэтага чамусьці не ведаў, хаця праехаў там нібыта ўсю, так сказаць, там сярэднюю Азію, ўсход. Вось. Ну што ж, раз тут пайшла гаворка пра Ісуса Христа, то наш Натовіч пастанаўляе, што ён застанецца ў гэтым Тыбеце, і вось ён гэтыя хронікі пра Іссу, значыць, знойдзе. Вось. Ну, потым ён яшчэ там некаторыя дэталі прыводзіць пасля гэтай гутаркі храналагічна, так, апісвае тыбетцаў, значыць, все тыбетцы брыдкія, ленівыя, не мыюцца цэлы год, у адрозненне ад жанчын, то бок мужчыны такія, а вось жанчыны мыюцца кожны дзень, ну, то бок проста ён закаханы у тыбецкіх жанчын. Вось, апісвае рэлігійны фестываль. Вось гэта што цікава, можа быць, ён чытаў уже недзе это апісанне, але вельмі так вось аўтэнтычна апісана, мне такое адчуванне, што вот падобна на ўсе вось гэтыя першыя такія старыя дакументальныя фільмы, так вось, якія знятыя там недзе, не ведаю, 30-х, 40-х там гадах, напэўна, 50-х, калі вот там паказваюцца вось гэтыя святкаванні яшчэ у тады вольным, неакупаваным Тыбеце. Так, значыць, зноў жа, пасля фестывалю галоўны лама гэты пытаецца, як вам спадабаўся фестываль, що такое, значыць, ну і зноў яны пачынаюць гутарыць, вось, і лама нешта яму тлумачыць пра буддызм. Ну, гэты буддызм, як бы, можаце мне паверыць, манастыр называецца Хіміс, так, это у якім это все адбываецца. Вось, непадалёку ад Лех. Лех это цэнтр Ладаку. І вот, значыць, фактычна, зноў жа, так, ён проста, гэты буддызм ён апісвае проста як монотэізм і як бы не бачыць абсалютна вялікай розніцы паміж вучэннем Хрыста і вучэннем Будды, так. То бок, лама кажа, да, што наш вялікі рэфарматар Шакьямуні, натхнёны Богам, праўдзіва зразумеў сутнасць адзінага непадзельнага Брахмы, то бок Бога. Это вот буддызм такое гаворыць, да? Забараніў сваім вучням ствараць ягоныя выявы, гэта потым паўтараецца яшчэ раз у тэксце, адкрыта разышоўся з політэістычнымі брамінамі і ухваляў чысціню адзінства і неўміручасць Брахмы, то бок Бога, так? Ну, гэта настолькі цікава, што выступаюць тут у яго два Будды. Это вот тое, што я казаў, наколькі цяжка было зразумець спачатку еўрапейцам, што Будда адзін і што буддызм адзін. Вось, значыць, гэтак жа, як вы памятаеце, у самым першым стрыме, калі мы казалі пра Белаўхара і Будасфа, ці Будасіфа, так, вось гэту арабскую версію жыцця Арлаама і Есафата, то бок жыццяпісу Будды, там таксама з'яўляюцца, там не адзін гэты Будда, а двое. Ёсць адзін Аль-Будд, вось,
А потым гэты вось Будда-Шіф Бадхісатва. Вось. Дык тое самае фактычна нібыта гаворыць Натовічу гэты верхоўны лама. Так што аднаго буду зваць, значыць, Шакьямуні, а другога буду зваць Галтама. Вось. І, значыць, першы нібыта жыў 1200 гадоў да Хрыста, а другі 600 гадоў да Хрыста. Вось. То бок Галтама, который, да? Ну, то бок па сённяшнім дадзеным Будда быў все-таки адзін і жыў недзе за 500 гадоў прыблізна да Хрыста. Вось, значыць, але упарта даказвае ён сваё, што іх было двое, і значыць, што тыбецкія буддысты, званыя ламаісты, аддзяліліся ад фоістаў, так званых кітайскіх буддыстаў, недзе 1500 гадоў таму. Вось, то бок яшчэ да прыходу гэтага другога Будды, да, этого Галтамы. Не-не-не. Калі 1500 гадоў таму, не, то ўжо пасля, да. Вось, наадварот. Вось. А дагэтуль мы таксама пакланяліся Будду, кажа гэты галоўны лама. То бок спачатку яны пакланяліся аднаму, таму якого ў Кітаі нібыта вызнаюць этому Фо, Шакьямуні, а потым сталі пакланяцца Галтаму, который і да сёння нібыта вызнаюць Тыбеце. Вось такая вось версія цікавая гісторыі буддызму, абсалютна, так сказаць, контрафактуальная і так сказаць, фантастычная. Але чаму менавіта такая версія? Таксама даволі ёсць там свае абгрунтаванні. Вось ён наогул лічыць, што буддызм сам па сабе як бы, стаў распаўсюджвацца з Кітая. Вось. Прычым разам з пісьмовасцю, так? Вот. Ну, потым ён апісвае што больш такая дэталь, што ў Тыбеце два кшталты манахаў, чырвоная і жоўтая. Этаму апавядае лама. Значыць, першыя могуць жаніцца. Это маецца на ўвазе пад чырвонымі даць школа Каг'ю, могуць жаніцца, іхні кіраўнік адказвае за цывільную адміністрацыю Тыбету. Не, наадварот. Ужо недзе, там, як мінімум 17-го стагоддзя, а яшчэ раней з 14-го фактычна, калі ў 14-м з'явілася школа Гелугпа, а ў 17-м яна пачала фактычна, Далай-лама зрабіўся якраз уладаром, свецкім уладаром Тыбету. То бок якраз не чорная, а жоўтая з'яўляецца школа Гелуг, з'яўляюцца кіраўнікамі цывільнай адміністрацыі. Вось. Ну і, значыць, а мы, жоўтыя ламы, далі клятву жыць у цэлібаце, наш непасрэдны кіраўнік Далай-лама. У астатнім рытуалы ў нас аднолькавыя. Вось. Такая вось дэталь. Не зусім дакладная, што называецца. Вот. Значыць, цікава, што як, значыць, хрысціянства ці вучэнне Будды патрапіла, значыць, паводле этого галоўнага ламы патрапіла на захад. Значыць, сярод ізраілітаў, у прыватнасці, гэтыя дактрыны Будды пачалі пашырацца адначасова са з'яўленнем будызму ў Кітаі. Это 260 гадоў да Хрыста. Ну, гэта ўсё, канешне, можа быць і дзіўна, але ну, то бок, рэканструем, так, то бок, быў будызм спачатку зарадзіўся ў той жа Індыі, так, але потым трапіў у Кітай і адтуль пачаў шырыцца наогул, да? Вось, як бы. І, значыць, гэта дзіўна, але калі мы зноў жа згадаем стрым пра Александрыю і пра Александра Македонскага, то недзе прыблізна ў той час, это 260 гадоў, да, да нашай эры, значыць, кітайцы сапраўды з'явіліся ў Бактрыі, вось, і захапілі Александрыю Эсхату. Вось, то бок Александрыю крайнюю, так, вось гэтую грецкую крэпасць, адну з Александрыі, горад, які там існаваў доўгі час у Ферганскай даліне. Вось, это была тая вайна, калі памятаеце, за коней, так, ім спадабаліся грэцкія коні кітайцам, і яны ім былі патрэбныя, каб змагацца, значыць, з качэўнікамі. Вось, то бок, тады ж неяк меней болей усталяваўся вось гэты вялікі шоўкавы шлях, пра які мы казалі, і сапраўды будызм пачаў шырыцца па гэтым вялікім шоўкавым шляху. Гэта ўжо быў будызм махаянскі, от, як мы казалі, але як бы вось у гэтым моманце, як не дзіўна, Натовіч супадае меней болей, прычым так вот выпадкова супадае чыста з рэчаіснасцю. Даволі цікава. Вось. Што тычыцца астатніх момантаў, то я не настолькі адпавядаю рэчаіснасці, то бок ён там кажа пра нейкія скруткі, вось, старажытныя тыбецкія, ну, як бы скруткаў па факту там няма, як бы кніга там выглядае як такі стос паперак, проста сшыты, так, які перагортваецца, чытаецца, то бок это не класічны скрутак, вось, то бок пытанне, ці бачу ён наогул там нейкія скруткі. Вось, значыць,
Першапачаткова гэтая хроніка пра Ісуса Хрыста была напісаная на мове палі, вось, і гэтыя арыгіналы нібыта знаходзяцца ў Лхасе, вось, але потым была перакладзеная ў некалькіх асобніках на тыбецкую і трапіла ў розныя манастыры. Вось з аднаго такога асобніка яму і перакладаюць. Вот. Пра самога Ісуса ведаюць толькі вярхоўныя ламы, звычайныя людзі ў Тыбеце пра яго не чулі. Вось, то бок, як бы гэта захоўваецца ў такой таямніцы. І вось, значыць, ён, перапісаўшы паводле вуснага перакладу з тыбецкай, невядома на якую мову, перапісаўшы гэты скрутак, вось, пра Ісуса Хрыста, ён з'язджае, вось, і праз 2 дні пасля ад'езду я выправіў да галоўнага ламы пасланца з падарункамі, наручным гадзіннікам, будзільнікам і тэрмометрам. Вось. Ну, прыгожы жэст, але факт той, што потым англічане, якія спраўджвалі як бы верагоднасць этого ўсяго і вандравалі і пыталіся ў гэтага галоўнага ламы того манастыра, ці сапраўды ён атрымаў там нейкі тэрмометр, вось, той усё адмаўляў і нават не ведаў, што гэта такое. Вось. Гэта была ўжо як бы ў 1995 годзе гісторыя. Але на той момант это ўжо нікога не цікавіла. Чаму? Таму што Натовіч і ягоны рукапіс, які ён адкрыў у Тыбеце, быў проста ўжо гіперпапулярны. І все яму верылі. Вось, асабліва всякія там тэасафісты там, і іншыя людзі. Гэты рукапіс вядомы сёння як тыбецкае Евангелле. Вось. А тады ён выйшаў проста як жыццё, невядомае жыццё Ісуса Хрыста. Значыць, давайте, значит, на пергаменте это было написано, оригинал на мове палі, на пергаменте. Вот, значит, такі вось пераклад. Ну, я прапаную зачытаць крышачку даўжэй гэты пераклад. Перад гэтым даволі цікавы тэкст. Чытаць буду па-расейску, таму што якраз гэтая частка кнігі Натовіча перакладзена на расійскую мову. Нібыта меўся выйсці поўны расійскі пераклад, то бок улучшана з прадмовай ягонай, з апісаннем падарожжа ў Тыбет, вот тое, што я ўсё расказваў, з рэзюмэ, якое ён там піша ў канцы. З ягонымі каментарамі да гэтага тэксту. Вось. Але сам па сабе тэкст, які нібыта перакладзены, вось гэта тыбецкага Евангелля, ён уже перекладзены давно. Дык вось я прачытаю толькі урывак, які тычыцца знаходжання Иисуса у Индии. Когда Исса достиг 13 лет, а в эти годы каждый израильтянин должен выбрать себе жену, он тайно оставил родительский дом, ушел из Иерусалима и вместе с купцами направился к Инду, чтобы усовершенствоваться в божественном слове и изучить законы великого Будды. 14 лет молодой Исса, благословенный Богом, переправился на другой берег Инда и поселился у арийцев в благословенной Богом стране. Белые жрецы Брахмы научили его читать и понимать Веды, исцелять молитвами, обучать и разъяснять народу священное писание, изгонять из тела человека злого духа и возвращать ему человеческий образ. Он провел 6 лет в Джаггернате, Раджагрихе, Бенаресе и других священных городах. Все его любили, так как Исса жил в мире с вайшьями и шудрами, которых он обучал священному писанию. Ну, то бок селянами и як бы из недотыкальными, так, нижейшими кастами. Но брамины и кшатрии, то бок, значит, брамины святары и кшатрии вояры, стали говорить ему, что великий Парабрама запретил им приближаться к сотворенным из его чрева и ног, что вайшьям, этим селянам, позволено только слушать чтение вед, и то лишь в праздничные дни, а шудрам, недотыкальным, запрещалось не только присутствовать при чтении вед, но даже смотреть на них. Они обязаны только вечно служить рабами браминов, кшатриев и даже вайшьев. Но Исса не слушал их речей и ходил к шудрам проповедовать против браминов и кшатриев. Он сильно восставал против того, что человек присваивает себе право лишать своих ближних человеческого достоинства. И в самом деле он говорил: Бог Отец не делает никакого различия между своими детьми, которые все одинаково ему дороги. Исса отвергал божественное происхождение Вед и Пуран, ибо он учил следовавших за ним, что закон был дан человеку, чтобы руководить его действиями. Исса отрицал Тримурти,
бок, эту троицу верховных богов индуизма, так? И воплощение Парабрамы в Вишну, Шиву и других богов. Ибо говорил он: вечный судья, вечный дух создал душу единственной и неделимой в мире. Она одна, сотворенная, содержит и живит все. Ну, то бок, з одного боку ён выступае супраць брамінаў, да, а з другога боку ён фактычна пераказвае ім канцэпцыю атмана. То бок, гэта і артадаксальная па сутнасці індуісцкая канцэпцыя. Блытаніна тут відавочная у многіх рэчах. Тым не менш, мы бачым, Ісус брамінам прапаведуе монотеизм. Так, вот что отбывается. Существует же только Он единый Бог, который хочет и творит. Он существует от вечности, бытию Его нет конца. Ему нет ничего подобного ни в небесах, ни на земле. Гнев Бога на человека скоро разорвет оковы, ибо он забыл своего Творца, наполнив храмы мерзостью, и толпа поклоняется тварям, которых Бог ей подчинил. Нібито жывёлам, так? Згледзішча Ісуса, яким ён тут подадзены, недобра, так? Ибо, чтобы угодить камням и металлам, человек приносит в жертву людей, в которых обитает частица Духа Всевышнего. Он унижает работающих в поте лица, чтобы приобрести милость тунеядца, сидящего за роскошно убранным столом. Вось ён, рэвалюцыйны патэнцыял, які заўсёды быў, так сказаць, у Індыі, там дзесьці з часоў Александрыі, як мінімум, і Варлама, Йосафата, ён там прысутнічае, як мы казалі, так? Лишающие своих братьев божественного блаженства будут лишены его сами, и брамины и кшатрии станут шудрами шудр, с которыми привечный будет находиться всегда. Вось яно, то бок это непасрэдная цытата з іншых Евангелияў, да, дзе і апошнія стануць першымі. Вось. То бок кшатры і браміны самі стануць шутрамі для гэтых самых шудраў. Забіць дракона і самому стаць драконом. Даволі такое дзіўнае ўяўленне пра справядлівасць. Тым не менш, яно это укладаецца ў вусны Ісуса Христа. Вось. Ибо в день последнего суда шудры и вайшьи будут прощены за их неведение. Напротив, Бог строго накажет своим гневом тех, которые присвоили себе над ними права. Вайшьи и шудры были поражены глубоким удивлением и спросили Иссу о том, как им нужно молиться, чтобы не погубить своего блаженства. Вось, ён им потом оповедает, потом кажа, значит, Иисус: помогайте бедным, поддерживайте слабых, не делайте зла кому бы то ни было, не желайте того, чего вы не имеете и что видите у других. Вось апошняя фармулёўка даволі насамрэч сугучная з буддызмам, таму што буддызку гучыць, што не браць таго, чаго не даюць. То бок, чего не дали доброохотно. Вот. Значит, а что было далее? Белые жрецы и воины, узнавшие речи, которые Исса обращал к шудрам, решили его убить, для чего послали своих слуг отыскать молодого пророка. Но Исса, предупрежденный об опасности шудрами, ночью покинул окрестности Джаггерната, добрался до горы и поселился в стране Гаутамидов, где родился великий Будда Шакьямуни, среди народа, поклоняющегося единому и величественному Браме. Изучив там в совершенстве язык пали, праведный Исса предался изучению священных свитков сутр. После 6 лет Исса, которого Будда избрал распространять свое святое слово, умел объяснять в совершенстве священные свитки. Тогда он, оставив Непал и Гималайские горы, спустился в долину Раджпутана и направился к западу, проповедуя различным народам о высшем совершенстве человека, о том, что делать добро своему ближнему есть самое надежное средство быстро смириться пред вечным духом. Вось такі ўрывак, і, адпаведна, у гэтым стылі ўсё вось гэта Евангелие вытрыманае. Что тут можно сказать? Что фактично уже сам гэты стыль выдае апокрыф. То бок, прычым не такі апокрыф, як добра зробленую падробку недзе там, так, з выкарыстаннем нейкіх гістарычных там поймаў, я не ведаю, яшчэ чагосьці, а менавіта вось такую фантазію па матывах, напісаную сучасным на той момант аўтарам, так, 19 стагоддзя. Вось, значыць, і шмат іншых такіх момантаў, якія выдаюць ягонае, неведанне насамрэч толкам не буддызму, хаця, в прынцыпе, што тычыцца хрысціянскай часткі, вось, то там няма асаблівых супярэчнасцяў з вучэннем Хрыста. Вось,
Карацей, і потым у заключэнні, якое называе рэзюмэ, значит, там ён спрабуе абгрунтаваць якраз наадварот, даказаць аўтэнтычнасць гэтага сведчання. Аўтэнтычнасць у чым палягае? Наогул, ён тут піша, што пісьмовасць, так, што яна трапіла ў Юдэю з Китая і Індыі. Вельмі цікавы момант. Бок, апрыёры, індыйцы выстаўляюцца такімі больш вартымі даверу, так? І што індыйскія кнігі, буддыйскія сутры нават узніклі раней за гебрайскія. Насамрэч мы ведаем, што ўсё было наадварот. Што буддыйскія сутры вельмі доўга існавалі толькі ў вуснай форме, і потым былі запісаны недзе ўжо там праз стагоддзі пасля Будды. Так, значыць, дык вось, перш чым узнікла там святое пісанне, на той момант у Індыі ўжо было каля 84 000 буддыйскіх рукапісаў. Лічба цікавая, таму што мы ведаем, што 84 000 это насамрэч азначае вельмі шмат, прынамсі у сутрах. Той самы, як па-кітайску, 10 000, это сказаць, это просто вельмі шмат. Зіліан, там, не ведаю. 100-500, так? А ён кажа, што каля 84 000. Це дакладняе. Каля 100-500 сутраў існавала. Адным словам, такія смешныя ёсць моманты. Спрабуйце даказаць аўтэнтычнасць, даказвае часам адваротнае. Даволі цікавае ў яго назіранні, дарэчы, тычыцца Маісея. Ён абяцаў нават на гэтую тэму кніжку напісаць, але не ведаю, ці напісаў. Значыць, па ягонай інтэрпрэтацыі Маісей это быў малодшы сын егіпецкага фараона, ніякі не ізраільцянін. Я ўжо не памятаю, як ён там пераходзіць з Маісея на Хрыста, але, значыць, у яго проста, ён ачоліў юдэяў, гебраяў тады, таму што у яго проста ён не меў права на егіпецкі трон і вырашыў, так сказаць, той быў ужо заняты, вырашыў заснаваць новае царства, таму ён з сабою взяў, так сказаць, ізраільцянаў і павёў іх, так сказаць, у зямлю абяцаную. Піша, што цуд на Чырвоным моры, калі мора там разышлося і заліло фараонаўскіх гэтых самых вершнікаў, конніцу, это зусім быў ніякі не цуд, а натуральная з'ява, просто што там коннікі хацелі, калі быў адліў, коннікі хацелі ўдоўж лініі берагу, так сказаць, па-хуткаму дагнаць роды ізраільцянаў, але не разлічылі адлегласць, і такім чынам проста хваля прыліву зноў іх, так сказаць, накрыла, і яны там проста ўсё. І Натовіч кажа, это проста я пра гэта напішу абавязкова наступную кніжку. Значыць, крышачку ён яшчэ там каментуе той самы тэкст Евангелія, кажа, што, значыць, у гэтым Евангелі некалькі цікавых момантаў, якія супярэчаць нібыта Евангеліям, нібыта, а насамрэч супярэчаць Евангеліям класічным, і гэта вельмі важна, таму што это якраз тая мэта, чаму фактычна Натовіч гэты тэкст публікуе, а хутчэй за ўсё і прыдумляе. Это некалькі момантаў. Па-першае, значыць, тэкст Евангелія, паводле якога дзіця нарадзілася ад Духа Святога, дапускае дзве інтэрпрэтацыі. Паводле буддавага вучэння, якое больш адпавядае законам прыроды, Святы Дух усяліўся ва ўжо народжанае дзіця, якое Бог дабраславіў і выбраў для выканання ягонай місіі на зямлі. Так, нібыта ў гэтым тыбецкім Евангелі. Якое, паўтаруся, вельмі надзейная крыніца. Не толькі таму, што там індусы там это ўсё запісвалі, яны это запісвалі непасрэдна, нібыта ад нейкіх гандляроў, якія прыйшлі з Палестыны, неўзабаве пасля таго, як адбыліся ўсе падзеі, звязаныя з Хрыстом. Так? У тым ліку воскресення. Таму нібыта гэта самая першая, самая свежая версія палійская, гэтая тыбецкае так званае Евангелие. Таму ёй варта верыць. Так? Значыць, у тым ліку у тым, што ніякага, так сказаць, там было проста ўцелаўленне Святого Духа у дзіця. У гэтым сэнсе ён не сын Божы. Вельмі цікава. Але калі мы згадаем, што наш Натовіч паходжаннем з беларускіх гебраяў, можа быць, штосьці нам, так сказаць, тут цікавае і дойдзе. Так? Другі момант, вельмі важны, які ён падкрэслівае, гэта наступны. Калі верыць евангелістам, то пазбавіць Ісуса жыцця імкнуліся фарысеі. Так?
Тым часам буддысцкі запіс упэўнена дэкларуе, што толькі Пілат можа несці адказнасць за пакаранне смерцю Ісуса. Гэтая версія відавочна больш праўдападобная за аповед евангелістаў, піша Анатовіч. Зноў жа мы тут павінны згадаць пра ягонае гебрайскае паходжанне і пра тагачасную атмасферу, якая панавала. Так? То бок нарастанне антысемітызму, справа Дрейфуса, вось гэта ўсё як бы тая атмасфера пагромы, так? Рух сіянізму, спроба, так сказаць, гебраев переселиться в Палестину, это та атмосфера, у якой публікуецца тыбецкае Евангелие, і, значыць, не толькі там расказвае пра вось першае, што рабіў Ісус да сваіх 30 гадоў, так, маўляў, нідзе не пішуць евангелісты, а тут пішуцца, вось таму яно больш вартае даверу. Але таксама па-іншаму асвятляе ролю гебраяў у жыцці Ісуса. Вось. І здымае з іх фактычна адказнасць за ягонае пакаранне. Гэта, ў прынцыпе, вельмі як бы прагрэсіўны крок, і нават такое адчуванне, што, магчыма, гэта было ўсё прыдумана і напісана менавіта з гэтай мэтай. Знайсці больш аўтэнтычнае Евангелие, аўтэнтычную крыніцу, аўтэнтычны тэкст, які абвяргаў бы некаторыя моманты вось хрысціянскіх евангеліяў, якія, так сказаць, прыводзяць часам вось з'яўляецца крыніцай антысемітызму ў сваю чаргу, так? Ну, прынамсі, ў той час. Гэта, ў прынцыпе, вельмі вартая, як бы, мэта, можна сказаць. Вось. Ну, ускосна ён там кажа, што як бы было б цудоўна, як бы, што даволі лёгка было хрысціянізаваць Індыю, хрысціянізаваць нібыта, вось, што вось было б цудоўна, каб Індыя стала усімі гэтымі 300 мільёнамі ідалаў, так? Стала агромністай хрысціянскай краінай. Вот. Ну, што вот нібыта індусы, яны такія схільныя да разумення рацыянальных аргументаў, вось, і што як бы гэта было б даволі проста. То бок, як бы, тут наяве нейкая такая спроба зноў жа сінтэзу, вось, такого трайнога сінтэзу паміж будызмам, вось, юдаізмам і хрысціянствам. Даволі смелая, можна сказаць, спроба. Вот. І як бы менавіта таму, я думаю, у той час яна стала шалёна папулярнай. Ось, асабліва сярод тых тэосафаў, ну і іншых людзей, якія проста шукалі вось нейкую універсальную рэлігію, нейкую, так сказаць, нейкі выток этого ўсяго, а тут з'яўляецца такі тэкст. То бок, як бы, ну, адразу шмат людзей і з Індыі, і з захаду, і з усходу, так сказаць, паверыла ў аўтэнтычнасць гэтага тэксту. Вось ужо ў 1993 годзе на, значыць, у Чикаго Вірханг Ганді, так, джайніст, вот. Не гледзячы на тое, што джайністы даволі непрыхільна разам з брамінамі, так сказаць, індуістамі апісваюцца у гэтым Евангеліі. І он там літаральна называе, як же он там называе, што яны типа нейкія фальшывыя прарокі, кажа. Вось. Почитатели бога Джайна. Вось. Попросили его поселиться у них, но он оставил заблуждавшихся поклонников Джайна. Заблуждавшиеся. Ну, это как бы не факт, потому что джайнизм на той же буддизм у некоторых моментах нашмат более подобны, чем буддизм у свою чергу подобны, ну, у основах, скажем так, до того же самого христианства. Ну, как бы это уже, так сказать, справа Анатовича. Тым не менш, ягоны тэкст быў вельмі папулярны, я кажу. Нават джайністы далучыліся да яго, значыць, на ягоны бок сталі, што так, это аўтэнтычна. Потым нехта з вамі Абедананда, вось, вучань індыйскага філосафа Рамакрышны, ён, значыць, нібыта паехаў у той самы манастыр і знайшоў яшчэ адну частку рукапіса, нейкія 224 вершы, якія яшчэ дадаў і выдаў у сваім самым перакладзе па-бенгальску. Вось. То бок пацвердзіў існаванне гэтага дакумента. Ці нават... Не, наадварот, не знайшоў новае, так сказать, ён пацвердзіў існаванне дакумента, але пераклаў на бенгальскую 224 вершы, якія, ў прынцыпе, супадалі, да, з тымі, што ўжо апублікаваў Анатовіч. Так, вось, это былі не новыя, а самыя
я, прабачце, читаю по-французску і крышку не зусім разумею, але все ўжо ясна. Вось. Хто яшчэ? Ну, Нікалай Реріх, так, расійскі вядомы мастак, філёзаф. Вось таксама пакінуў запіс, што проста вось мы ўрэшце даведаліся, што все это праўда. Ён проста быў перакананы у тым, што гэта аўтэнтычны дакумент. Вось, ну, але адначасова з гэтай хваляй такой папулярнасці, на тое ж неблага зарабіў, вось, пачалі ўжо тады з'яўляцца вось гэтыя крытычныя заўвагі, вось, пра якія я ўжо казаў, што там несупадзенні шматлікія, вось, ніхто там не чуў там ні пра тэрмометр, ні пра нейкага белага еўрапейца, які зламаў нагу і там спыніўся, вось, ні пантэры там няма, значыць, фотаздымкі нібыта ён рабіў падчас вандроўкі сваёй, але вось так атрымалася, што, значыць, слуга, так сказать, не разабраўся і засвяціўся з фотаздымкі, таму ніводнага няма. Ну, так, добра. Таму ён як бы ў кніжцы сваёй выкарыстоўвае чужыя ілюстрацыі, так? Значыць, і все вось гэтыя арыенталісты, нямецкі Макс Мюллер, значыць, ангельскі Джеймс Арчибальд Даглас, вось, які якраз паўтараў вось гэты шлях ягоны, ён сказаў, што все гэта лухта, все это прыдумка, вось, і нібыта нават сам гэты галоўны лама абат гэтага манастыра, так, тыбецкага, сказаў, што это все хлусня і нічога апроч хлусні. Вось, ну, як бы далёка хадзіць не трэба, як бы, скажу адразу, што гэта ў сучаснасці кансэнсус, так, што тыбецкая Евангелие это фальшыўка, вось, і што якімі б не былі, напэўна, добрымі намеры Натовіча для того, каб, так сказаць, яго напісаць, стварыць, все-таки, як бы, ну, ён выдаваў жаданае за сапраўднае, вось. У самім тэксце, натуральна, як я ўжо казаў, там таксама хапае самых розных супярэчнасцяў, вось, ну, напрыклад, такая дробязь, што, як бы, ну, Пілат, ягонае імя застаецца тым самым у гэтым, у індыйскім, нібыта, ці там у тыбецкім, як бы, тэксце, да? Тым часам, як там Ісус это Ісса і гэтак далей. Маісей таксама там па-іншаму. Ну, адным словам, сумневы былі, але яны былі пачутыя нашмат пазней. Вось. Пэўны час існаваў якраз кансэнсус, што гэта проста дзіва дзіўнае, знойдзенае. Вось, у Тыбеце, Ладаку, таму, так сказаць, вельмі шмат людзей ім натхнілася. Што, як бы, было потым з Натовічам нашым, значыць, ён па-ранейшаму публікаваўся, вось, выдаваў кніжкі, прычым як на французскай мове, так і на расійскай мове, значыць, Еўропа і Егіпет, так, значыць, імператор Нікалай II і расійская палітыка, значыць, пра армію і флот расійскую, так, значыць, расійскі пераклад «Неизвестная жизнь Ісуса Христа» выйшаў у Киеве ў 1904 годзе. Вот. Расія і Англія кніжка, даецца тое самае, што ён ужо па-французску публікаваў таксама, недзе ў той час. Ось, самое розное. Проект организации Министерства торговли и промышленности. Вот. Наш торговый флот, его экономическое и политическое значение. Вот. Ну, сапраўды, як бы, ну, универсальный. Значит, что на Википедии, при нас про яго написано, что в 10-х годах в Петербурге Натович участвовал в создании акционерного товарищества периодических изданий, ну, то бок, как бы, гроши фактически зараблял, так, стал предпринимальником, вот. Был директором-распорядителем акционерного общества графических искусств «Дело», редактором-издателем еженедельника «Финансовое обозрение», газеты «Вечерний курьер», «Петербургский курьер», издавал еженедельный литературно-художественный журнал «Жемчужина», газету «Голос», редактировал журнал «Иллюстрированный Петербургский курьер» и так далее. Ну, просто вось. Універсальны, так сказать, прадпрымальнік на ніве на это вось друку, прычым такіх вось папулярных выданняў. Вось, значыць, ну і памёр недзе ў 1916 годзе, ось амаль 60 гадоў. І што можна сказаць, што нягледзячы як бы на ўсе вось гэтыя свае і іншыя кнігі там і дасягненні, нават вершы там у маладосці, які ён папісваў, вось, застаўся ён фактычна ў гісторыі менавіта як аўтар вось гэтага тыбецкага Евангелія, вось гэтай вось падробкі, якая, так сказаць, была на свой час такая вельмі залішне смелая, трэба сказаць, і залішне, так сказаць, ну, мала правдападобная. То бок пытанне нават у тым застаецца, ці сапраўды ён ездзіў у гэты Ладак. Што нібыта знайшлі дакументы
што ён прасіў дазволу, каб яму туды дазволілі паехаць, але яму адмовілі. Так? Не памятаю, хто там за гэта адказваў. Значыць, да, губернатару Кашміра нібыта ён звяртаўся вось, з такой просьбай, каб яму дазволілі ў Ладак з'ездзіць, але яму не дазволілі. Вось, таму ён вярнуўся. Вось, такім чынам, усё гэта фальшыўка, вырабленая, цяпер невядома дзе, так сказаць, у Польшы, там, у Індыі, у Расіі, ці яшчэ, ці ў Францыі, ці яшчэ недзе. Вось такая вось, сябры, гісторыя. Гэта наша Анатолійович. Ну, вядома жа, да Беларусі ён фактычна, апрача там прозвішча такого, да, ён як бы фактычна дачынення не мае. Але нібыта, як і многія як бы гебраі, ён якраз паходзіў з нашых краёў, таму, ну і сама па сабе гісторыя гэтага Евангелія тыбецкая настолькі як бы цікава, анекдатычная, што не згадаць пра яго было б шкада, як бы, у нашым стрыме. Вось. Тым не менш, былі і іншыя беларускія гебраі, якія займаліся, можна так сказаць, займаліся у пэўным сэнсе будызмам. Ці мелі да яго нейкае дачыненне. Вось. Калі мы, так сказаць, калі вы вытрымаеце і калі я вытрымаю, то я яшчэ паспрабую апавесці вам яшчэ пра аднаго такога дзядзьку, якога звалі Мікалай Мінскі. Сапраўднае прозвішча Віленкін. Ось так вот, як бы, з адной сталіцы на другую памяняў. Вот. Але даволі таксама цікавы персанаж. Таксама наш беларускі габрэй. Ось. Дык вось, Мікалай Максімович Віленкін нарадзіўся ў 1855 годзе у глыбокім, у беднай яўрэйскай сям'і. Вось. Значыць, на ягоную асобу я натрапіў, дзякуючы свайму сябру Івану Новіку. Дзякую яму за гэта. Значыць, Віленкін у 1975 годзе скончыў Менскую гімназію, вучыўся, ось, і лічыцца, што псеўданім свой Мінскі ён узяў якраз дзякуючы гэтаму, так сказаць, успамінам пра сваю менскую маладосць. Вось. У 1979 годзе скончыў юрыдычны факультэт Пецярбургскага універсітэта. Вось. І, значыць, паралельна з сваёй працай як адваката ён займаўся літаратурнай дзейнасцю. Ну, быў найпершым паэтам, ось, які напісаў свае першыя вершы на грамадзянскія тэмы. Ось. У 1982 годзе прыняў праваслаўе. Ось, то бок, дагэтуль быў, практыкаваў юдаізм, так, значыць, прыняў праваславе дзеля таго, каб ажаніцца з пісьменніцай Юліяй Яковлевай. Ось. А з 1886 года працаваў як прысяжны павераны ў Санкт-Петербурзе. Ось. Неўзабаве нашаму Мінскаму было наканавана стаць адным з пачынальнікаў расійскага сімвалізму. Як такое магло здарыцца? Ну, напэўна, дзякуючы таму, што ён як бы жыў у сталіцы і якраз варочаўся у тых колах літаратурных, інтэлігенцкіх, у якіх якраз ось гэта ўсё тады і пачыналася. Значыць, як піша даследніца ягонага жыцця, значыць, чыё прозвішча я, напэўна, не занатаваў, альбо занатаваў у іншым файле. Бывае такое, як я мог забыцца. Расійская даследчыца я павінен зараз сказаць, таму што без крэдытаў такія рэчы немагчыма казаць, таму што, ну, это як бы, што называецца, не моя інтэлектуальная уласнасць, я гэтым, так сказаць, карыстаюся. Самсонова. Ольга Николаевна Самсонова, вось, з Ішымскага пединстытуту. Вось, яна выдала ў 2009 годзе ў Тюмені выдала кніжку «Творчество Минского. Феномен этнокультурного самоопределения писателя». Вось. Значыць,
я не настолькі, каб ужо актыўна з гэтай кніжкі чэрпаў, але збольшага з арыгінальных тэкстаў, але тым не менш як бы варта сказаць, што так, мінскім займаюцца да сённяшняга дня. Вось ён не забыты аўтар, вось як магло б здацца. Дык вось Самсонова піша, что в связи с тем, что Минский родился в черте оседлости евреев на территории Беларуси, а православие принял лишь 26 лет, в достаточно зрелом возрасте, мы вправе предполагать, что еврейская культура оказала сильное влияние на его мироощущение. Вось мы і будем зараз спраўджваць, ці так гэта, ці не так. Значыць, пасля свайго дэбюта як паэт у Петербурзе Мікалай Мінскі, пад псевданімам это Мінскі, в 1890 годзе выдае кнігу «При свете совести». Так? Книга, як же называется, «Мечты о смысле жизни», так? Полная назва. Ну, вот, зноў жа сабе захаваў, значыць, але паўсюль вы яе знойдзеце як при свете совести. Мечты и мысли о смысле жизни. По-моему, так яна в оригинале называется. При светле сумлення, калі так можна перакласці. Вот. Значыць, да чаго я кажу? Гэтая кніга, написаная ему 34 гады недзе, это фактычна, ну, такая першая ягоная заяўка на нейкае такое, на фармулёўку нейкага новага філасофскага вучэння. То бок, відавочна, што это быў чалавек, ну, сапраўды, як бы, і адукаваны, і вельмі ўдумлівы, і творчы, арыгінальны па-свойму. Вось, то бок, гэта ўсё кніга, насамрэч, абсалютна вартая таго, каб яе прачытаць. Значыць, яна, вядома, такая даволі неаднародная. Я зараз патлумачу. Насамрэч, першая яе палова, больш за палову, гэта такая, фактычна, з майго гледзяшча, глыбокая і даволі нават пераканаўчая крытыка тагачаснага, ну, можна сказаць, і сучаснага, і заўсёднага, як бы, вечнага стану, да, чалавецтва, цывілізацыі, значыць, культуры і гэтак далей. Это было тады ўжо тады модна, ось, у часы, ведаю, Ніцше, Нордау і іншых, ось, і Мінскі туды ж, так, са сваім. Это ён, сапраўды, так, бядуе над станам чалавецтва і чалавека заходняга, у першую чаргу, ось, ну, выяўляе там сваю начытанасць, значыць, там, Шопенгауэр, Ніцше, Флябер, Дастаеўскі і ўсе іншыя, значыць, згадваюцца. Відаць, ягоны, на жаль, не згадваецца Штырнер, вось, чамусьці, это яму вельмі пасавала. Таксама не згадваецца Бергсон, але з прычыны іншай, таму што Бергсон тады яшчэ быў мала вядомы, у прынцыпе, і адначасова фактычна разам з ім пачаў публікавацца. Вось, яны былі сучаснікамі амаль аднагодкі. Бергсон быў нават на 3 гады, па-мойму, маладзейшы за Мінскага. 58 годзе нарадзіўся. Вось, Якім Натовіч, калі-небудзь. Вось, дык, значыць, апрача вось гэтай абазнанасці, такой адукаванасці, ён выдае таксама пэўны жыццёвы досвед, я думаю, ну, як адвакат, ён не мог яго не мець. Вось. І такі ўласцівы гэтай прафесіі, напэўна, такі лёгкі цынізм, так? Вось. Пачынаецца з таго, што, як бы, ён, як бы, не то, што закідае, проста апісвае чалавека як проста непапраўнага, невылечнага эгаіста. Вось. І а з гэтага эгаізму, калі падумаць, вось, выплываюць вельмі многія чалавечыя пакуты. І ўжо як бы гэты момант павінен, так сказаць, для нас у Мінскім, як бы, ну, крышачку насцярожыць, таму што это сапраўды нагадвае крышачку ўжо будызм, так? Таму што менавіта паводле будызму, як бы, чалавечыя пакуты паходзяць менавіта з чалавечай зацыкленасці на ўласным я, вось, якога насамрэч няма. Вось. То бок, дзякуючы таму, што Мінскі відавочна ведае Шопенгауэра, то як бы ён не мог зусім не ведаць будызму. Прынамсі, слова нірвана там ужываецца ў тэксце некалькі разоў. Слова Будда не ўжываецца, вось, у прынцыпе, як бы адкрытага нейкага, як бы, прызнання да ўплыву будызму там няма. Вось. Але вось само гэтае апісанне вось гэтай чалавечай перанасычанасці, вечнай незадаволенасці, вось гэтай дукхі будыстычнай, так,
І оно нагадвае будызм, тым не менш, там асуджэнне такое крыху маралізатарскае, такое цынічнае і няма вот это вот ценю спачування. Так? Вось. Наогул пра спачуванне мінскі ён як бы скептычна ставіцца да спачування. Ён лічыць, што спачуванне таксама як бы праява насамрэч схаваная эгоизму. Так? Вось. Ён тут піша, что «Мне выгодно, чтобы другие мне сострадали, поэтому в интересах самолюбия я с пеной у рта буду доказывать, что сострадание – чувство не себялюбивое, а удивительно прекрасное и возвышенное, почти священное». Вось. Ну, гэта як бы няма дзіва, што адвакат, які там бачыць, што вообще і каго ён бароніць, каго вінаваціць там, это самае, заклікаюць прысяжных да спачування, то бок як бы відавочна, як бы што ў гэтым тоіцца чалавечы эгоізм і гэтак далей. Вось. Праблема сучаснага чалавецтва, адна з праблем, гэта як бы для яго это супярэчнасць паміж розумам і сумленнем. Это значыць паміж ведай і верай, як я это называю, вось, то бок паміж навуковым спазнаннем і рэлігіяй. Вось. Рэлігія, сумленне – это як бы мара пра неўміручасць. Тым часам, як разум разрушил светоч бессмертия, вось, человечество осталось без верховной цели, мерило добра и зла потеряно, а совесть, подчиняясь торжествующему разуму, толкает душу назад в первобытную грязь, влечет ее к разврату, к самопрезрению, к человеконенависничеству. Ось. Ну, то бок, як бы мы з самого пачатку бачым вось гэты вось ягоную схільнасць да дуалізму. Это просто вот асноўная рыса ягонага мыслення. Вот, ну, кажу, апісанне вось гэтага дэкадансу, заняпаду нораваў, яно просто, ну, бліскучае, вось такое параўнальнае паводле пафасу, напэўна, з тым жа Ніцше. Вось, наконт Франции он пишет, что француз – это народ, больше других гревшийся под солнцем развития и потому раньше других созревший для падения. Ось. Ну, наколькі мне ведома, на момант публікацыі ён яшчэ не быў настолькі знаёмы з французамі, але, ну, напэўна, вандраваў, потым ён скончыў сваё жыццё ў Францыі, што цікава, дажыў, так, памёр у Парыжы. Вось, то бок, там разам з такімі закідамі, відаць, нейкая затоеная зайздрасць там ёсць, да, што вот больше других гревшийся под солнцем развития. Вось. Ну, адным словом, нема, так сказать, ніякіх ідэалаў, значит, страсть развенчать, оклеветать что-нибудь, считавшееся до ней прекрасным и высоким, недовольство жизнью, все, что остается совести, злорадное самоуничижение, это есть своего рода юродство, и подобное ему не лишено святости, болезненный гений Достоевского вполне раскрыл этот момент недуга совести, юродство само есть неразрешимое противоречие, сплетение самолюбия и самопрезрения. Ось, ну, такое, да, вот, адмарожанне вушэй на зло маме, як я кажу, значит, это самое, такі, даволі, я б сказаў, расійскі такі жэст, да, вот, наогул там вось гэтыя рысы расійскай культуры, ну, на маю думку, значит, яны у ягоным спачуванні там Нерону, Калігуле, вось гэтым вот таким асобам, таким всяким таким гістарычным выкрикам, вось, это, мне здаецца, такое вельмі такая расійская любоў да гэтага ўсяго. Drama queens, да, як кажуць, то есть, так сказать, для лишней драматизации. Вось. Ну, зноў жа Самсонова пишет, что в творчестве поэта в полной мере отразились две основных особенности личности Минского. Первое – это жажда просветления, внутренняя суть поэта-космополита, его желание самоидентифицировать себя как истинно русского. Так поэт определяет себя в фельетоне газеты «Русский мир» в 1979 году. И еврейское происхождение, проявлявшееся исподволь неосознанно. Ну, неасознанна ці неасознанна, это яшчэ пытанне, але вось што яно выяўлялася, гэта все-таки як бы праўда, нягледзячы на тое, што сапраўды вось ён, так сказаць, Мінскі лічыць сябе як бы ісцінна рускім. Вот. Да. Так, он еще там Франции, что он закидает, что вот там вся культура это фактично наркотики, да, там это может быть альбо эфир и морфий, альбо наука и мастацтво. Мог ставить на одну полицу, на один узровень, да, это все как бы наркотики Абдуралова. Ну. Эфир тогда был популярный, да, наркотик, как бы, тогда кто там эфиром
Альфред Жары, по-моему, такі папярэднік сюррэалістаў, аўтар караля Убу, ён быў такі як бы залежны ад эфіру ці этэру, як сказаць. Вось. Агулам зноў жа вось гэты дуалізм, ён мыслення Мінскага, ён замінае як бы, ну, такому буддысту як я, ён замінае як бы атрымліваць асалоду ад этого тэксту, тому што это означае як бы вяртацца на 2500 гадоў назад, да? Вот. Это такая для мяне крыху дукха. Вось. Зноў жа, вялікага разумення буддызму мы там не бачым. Вось, ну, например, такое. Уж не правы ли творцы пессимистических теорий, проповедующие нирвану, уничтожение противоречий и зла мира посредством убиения воли и самоотречения? Да? Нирвана с двумя «н». Да, пессимистическая теория. То бок так вот лечилось, что вот это як бы Шопенгауэр пессиміст, а паколькі ён там зыходзіць з буддызму шмат у чым, то бок вось як бы і буддызм такім чынам ён сам па сабе пессімістычны павінен быць. Вот. Ну гэта, мякка кажучы, не так. Вось. Ёсць цікавыя моманты, вось, напрыклад, апісанне даволі, так сказать, жахлівая конца свету. Ну, там, вобразно, там, все гэтыя фантасмагории, якія нагадваюць, там, не ведаю, там, Летрамона, ці кого-нибудь такого, да? Значит, пишет Минский. В этих факелах, последнем изобретении человеческого ума, таится губительная неизведанная сила, перед которой ничто, огонь, землетрясение, чума. Когда будет поднят и брошен на землю хоть один факел, раздастся нестерпимо оглушительный удар, перед которым пальба орудий и гром небесный показались бы тихим шепотом. Воздух закружится огненным вихрем, но никто из нас не увидит ни огненного дождя, ни багрового облака. Первый удар оглушит и умертвит всех нас. Это такое, ну, сапраўднае пророцтво. Калі мы штодня фактично бачым, што такое сучасная зброя, як яна выкарыстоўваецца, то мы бачым, што нават дакладна даволі это апісана. І, ну, што можна сказаць? Апрача, так сказаць, смутку, да, што это все выклікае. Вось гэтыя факелы, якія падаюць на зямлю, это вось такі вобраз даволі, так сказаць, паэтычны і адначасова даволі дакладны. 100 гадоў раней, да, гэта ўсё. Вось. Так вось пытанне, што рабіць з гэтай ўсёй сітуацыяй, з гэтым усім заняпадам, з гэтым усім такім станам чалавецтва? Адказ Мінскі дае ў 3-й частцы. Ось. І адказам з'яўляецца прыдуманая ім самім філасофія, якая называецца меанізм. Меанізм. Што это такое? Вось. Ну, такім чынам, для того, каб это зразумець, нам трэба будзе, так сказаць, апісаць ягоную касмалогію. Да? Пра буддыйскую касмалогію Кавалеўскага мы ўжо казалі, мы пагаворым пра касмалогію Мінскага. Значыць, я буду казаць, зноў жа, свае, так сказаць, уражанні, заснаваны на нейкім там маім папярэднім бэкграўндзе, плюс на маіх буддыйскіх як бы перакананнях, як бы не чакайце нічога як бы такога глыбока адмысловага ў гэтым сэнсе, вот, але нейкія моманты просто, якія мне прыйшлі на думку, калі я чытаў кнігу, да? То бок як бы некаторыя з іх уже закідаліся, дарэчы, тады Мінскаму. То бок, ну, па-першае, это вось я ўжо казаў гэты вот дуалізм, да? Вось гэта дуалістычнае мысленне. Значыць, ён мысліць менавіта ў апазіцыях. Вот. Хаця, канешне, ён ведае, што такое дыялектыка, што ёсць нейкі сінтэз, але, ў прынцыпе, першапачаткова ён сыходзіць з гэтых апазіцый. І вось фактычна міоны гэта і ёсць. Гэта такія апазіцыі пары такіх вот палюсоў, ці апазіцый, якія ён, значыць, ён стварае як нейкія каардынаты, у сістэме якіх ён потым апісвае як бы свет і чалавечую думку, так? З дапамогай вось гэтых міонаў. Што это за міоны? Да? Гэта такія абсалютызаваныя і абсалютныя, можна сказаць, абстракцыі. Ось, найвышэйшая абстракция, выше яких нібыта не існуе. Да? Значит, эту идею он пишет, я буду называть меоном, заимствуя термин у Платона, но придавая ему несколько иное значение. Меон по-гречески значит несуществующий. Ну, справді, меон. Ось. Перекладаючи там, можна було б сказати, що така неістина альбо няёсціна, калі казаць по-беларуску. Ось, штосьці няіснае. Ось, няіснасць, ось, няёст,
Что-нибудь подобное. Мион, так? Значит, ме это не, а он, онтология, да? Он это існаваць, да? То бок не істны. А вось. Однако не все, что не существует, я буду называть этим словом. Ну, одним словом, у Платона нібыта ўжываецца это слово. А наколькі правамернае гэта ўжыванне гэтага слова, ён потым тлумачыць чаму, але ў прынцыпе моя сціплая думка, што нашмат лепшым словам, азначэннем гэтага панятку ягона было б слова ірацыянальны. Але ён гэтага слова папросту, здаецца, не ведае. Ён яго нідзе не ўжывае. Вось, калі б ён яго ведаў ўжываў, можа быць, тады яно не настолькі шырока ўжывалася там у гуманітарных навуках. Вось, у кожным разе то, што называе няісным, як бы яно просто трапляе пад азначэнне ірацыянальнага. Моя думка. Значыць, ён гэтае слово все шукае, як бы, ну, і не знаходзіць. У мяне такое адчуванне, прынамсі. Пачынаецца все з таго, што ён апісвае, значыць, уласны, яшчэ дзіцячы, напэўна, да, ці падлеткавы досвед. Што ён там ляжаў у полі, вось, глядзеў у неба і спрабаваў уявіць сабе бясконцасць этого неба, да, што проста ці велічыню, да, што, і дайшоў да думкі, што там за кожным, як бы, самым вялікім, там, не ведаю, прасторам, так, вось, як бы, самым вялікім цалкам ці цэлым, значыць, ёсць яшчэ больш. І вось гэта, в прынцыпе, азначае бясконцасць. Калі няма фактычна канца, няма межы, да, што кожная, любая фактычна адзінка, это заўжды там плюс n, плюс яшчэ штосьці далейшае. Вось, то бок, ён зразумеў, што для чалавека розума гэта проста нерэальна сабе ўявіць, так, што это штосьці такое неўяўнае, да, і праз гэта ён пачаў адчуваць такую вусціш, так, такі жах перад бясконцасцю. Ну, это абсалютна, як бы, нармалёвае, як бы, пачуццё, нармалёвы стан. Я думаю, што многія з нас цераз яго прайшлі, і я ў дзяцінстве памятаю, як мы ў школе там спрабавалі сабе ўявіць нішто. Просто, да? Что такое ничто? Называется, что не уяви, да, нават нейкую там чарноці, там, это будзе не нішто. Это будзе нейкая там уява чагосьці. Вот, то бок, з прынцыпу немагчыма, як бы, уява нішто, да? Вось, так і тут, як бы, да? І вось гэта, натуральна, як бы, малады ягоны розум жахае, да? Вось гэты сам факт няўяўнасці, што існуе нешта вот такое, да? Не падуладнае чалавечаму розуму. Вось, ну, не ведаю, можна знаходзіць синонімы этому всему, там, недосяжнае, да, там, штосьці незбытачнае, да, там, альбо, это у Грина, по-моему, там, у Александра Грина есть такі пасаж, там, про незбытачнае, штосьці там такое, вось. Вот, таксама, як бы, гэты сэнс прысутнічаў у гэтым меоне, у гэтым панятку меон, вось, нейкая такая, называется, асімптота. Асімптота — это вот такая крывая ў матэматыцы, якая ніколі не набліжаецца да пэўнай кропкі, да. Ось. То бок, сама по сабе гэтая кропка такім чынам робіцца недасяжным меонам, то есть чагосьці да чаго нельга дайсці. Вот. І вось, значыць, Мінскі інтэрпрэтуе, што гэтыя меоны, зараз патлумачу, што я маю на ўвазе, ось, яны, як бы, этой паняткі, яны супрацьлеглыя свету. Да? Як, у якім сэнсе супрацьлеглыя? Ён их называе отрицательныя, да? Типа адмоўна, нібыта яны адмаўляюць, як бы, свет. Ну, калі казаць іншай мовай, як я прапаную, казаць, што, як бы, свет, ён, як бы, ну, нібыта рацыянальны, як бы, гледзячы розума, рацыё, да? А гэтыя нейкія рэчы іррацыянальныя. Чаму? Таму што яны не паддаюцца там усведамленню нейкаму, ухапленню там розумам, там, нейкаму там падліку, да, там, ну, просто бясконцасць — это нешта іррацыянальнае, рацыянальная, як бы, велічыня, да? Вось, ну, і гэтак далей. А вось, то бок, это такія, як бы, полюсы, недасяжныя полюсы ментальнага, як бы, свету, да? Вось, не тое, каб няісныя просто, але хутчэй, ну, думцы яны, як бы, у нейкім все-таки існуюць, іхні пусты вобраз, да, нейкі існуе, хаця там нічого канкрэтна ўявіць сабе нельга, то есть, ну, як ён казаў, з'ява, няма такой з'явы, як меон, это чысты панятак, да, вот, а яны просто недасяжныя, да, да якіх, як я казаў, можна толькі неяк набліжацца асімптатычна. Вось, якія існуюць пары гэтых меонаў, так, паводле Мінскага, значыць, атам і сусвет, значыць, штосьці найменшае і штосьці найбольшае, да. Вот. Ну, я лічу, што на гэтым месцы это меоны прасторы. Я лічу, што, як бы, меоны прасторы можна было б даць, як бы, якраз нішто і бясконцасць, як бы, таксама аналагічную пару, але ён лічыць, што это атам і сусвет. Атам, як бы, найменшая часціна, якую, як ён кажа, мы ніколі не знойдзем, і сусвет як нешта там максімальны, як бы, цалак быцця, які мы
ніколі, так сказаць, не ўсвядомім. Да? Потым міёны часу это імгненне і вечнасць, да? Зноў жа апазіцыя пара як бы такая. Вось. Потым міёны наступныя это ўжо не часапрасторавыя, а такія, як ён кажа, там маральныя міёны спазнання. Значыць, міён першапрычына і найвышэйшая мэта. Вось. Абое это штосьці ці абедзве гэтыя рэчы іх немагчыма дасягнуць, так? Немагчыма знайсці першапрычыну, тому што заўсёды было нешта перад, вось, і немагчыма знайсці канца нейкага найвышэйшай мэты. Вось. Ну это фактычна як бы час, але у маральным, так сказаць, у маральнай плашчыні разгледжаны, так, тое самае. Вось, нябыт, быццё. Вось яшчэ адна пара міёнаў. Вось. Цікавая вельмі пара это абсалютны квіетызм, спакой, нірвана, вось, і абсалютны альтруізм, ахвяра. То есть фактычна вось у гэтым міёне, на маю думку, як бы там супрацьпастаўляюцца Будда і Христос. То бок як бы абсалютная нірвана, як бы нібыта абсалютная як бы ну такі самазаглыбленне, вось, і абсалютная ахвяра. Да? Зноў жа, абое недасяжныя. Нягледзячы на тое, што так сказаць, нібыта існуюць нейкія гістарычныя прыклады, так, у гісторыі рэлігіі, але Мінскі кажа, што это міёны. Вось. Так вось гэтая сістэма гэтых міёнаў, гэтых вось параў і канстатацыя таго, што яны як бы нерэальныя, недасяжныя і проста вось иррациональныя, яна, так сказать, паводле Минского, что это соображение, это на первый взгляд кажущееся произвольным и праздным, богато, как увидим далее, чрезвычайно важными последствиями в нашей практической нравственной жизни. Ну, як бы магчыма. Чаму б і не? Вось. Ён тут по ходу опісання гэтых міёнаў, ён, в принципе, даволі цікавыя рэчы гаворыць, якія нагадваюць буддызм перыядычна. Да? Вось. Ну, напрыклад, кажучы пра пару міёнаў атом сусвет, ён кажа, што просто ведется про неопределенный ряд пространств, который замыкается в начале и в конце двумя міёнамі, Вселенной и атомом. Да? И ободва гэтыя міёны, значит, яны суперечлівыя, тому что яны як бы это единственное тело. Кожны з іх это единственное тело, рядом с которым нет никаких других. Тут незразумела, што ён мае на ўвазе, тому што мы ведаем, што ёсць там шмат атамаў, шмат сусветаў, ну як бы ў фізычным свеце. Але ён гаворыць у метафізычным сэнсе. Это значыць, што калі б існавала нейкая сапраўды нейкая найменшая часціна, да, то як бы яе існаванне было б абсалютным, і побач з ёй нічога іншага ўжо не было б, ніякіх іншых часцін не існавала б, да? Такім чынам не існаваў бы і сусвет. Вот. Ну і карацей кажучы, у буддызме это называется свабхава, то бок як бы сутнасць існавання, штосьці, што в прынцыпе рэчы гэтага свету не маюць паводле Нагарджуны. Так? Ніводная рэч, ніводная дхарма не мае свабхавы. Вось. А гэта такая ўласцівасць, якую Мінскі якраз припісвае міёнам. Маўляў, калі б міёны існавалі, іх няма. Але калі б яны існавалі рэальна, то яны б мелі гэтую свабхаву. Яны былі б абсалютам. Вось. І такім чынам не існавала б побач з імі сусвету. Да? Вось. Міёны часу, мы казалі, это імгненне і вечнасць. Вось. Дарэчы, это назва кнігі чэшскага філёзафа майго улюбёнага Владислава Клімы. Секунда і вечнасць называется, да. Альбо ёсць таксама імгненне вечнасці. Ну, адным словом, вельмі тады яны сучаснікі, да, прыблізна, то бок тады вельмі распаўсюджаны гэты вобраз. Вось. Таксама ні секунды немагчыма, ні вечнасці, як бы чаму? Тому что каждая частица материи, если бы она на миллионную долю секунды остановилась, вызвала бы гибель всего мира. Ось. Ён так лічыць. Это самое. То бок гэта такая метафізічная развага, так? То бок калі нешта абсалютнае, то просто яно не трывае побач з сабою існаванне нічога іншага. Вось. Гэта, ў прынцыпе, таксама не супярэчыць з буддыйскімі поглядамі. Так? Што тычыцца першапрычыны і найвышэйшай мэты. Таксама пара, як бы, якая як бы, ну, даволі адпавядае вось, буддызму, прынамсі разуменню каўзальнасці ў буддызме. Да? Той же Нагарджуна, ён фактычна як бы адмаўляе такую штуку каўзальнасць, вот, ну, прынамсі на той момант наяўную. Да? Вось. З найвышэйшай мэтай фактычна тое самае. Ну, у Мінскага, прынамсі, вось, буддызм на это па-іншаму глядзіць. Значыць,
Ён супадае ён з будызмам у чым? У тым, што проста ён глядзіць у мінуўшчыну, глядзіць у будучыню і бачыць, што проста пачатку мінуўшчыны няма, а значыць няма канца будучыні, так, што існавалі там тысячи, мільёны, мільярды веков таму назад, так. Вось гэтыя вось мільярды веков яны таксама прысутнічаюць і ў будызме. Вось гэта так званыя эоны, так, існавання, то есть там паводле буддыйскай касмалогіі, сказаць, што проста сусвет існуе бясконцую колькасць разоў, вось, і такім чынам рэінкарнацыя з аднаго ў другі адбываецца сама бясконцую колькасць разоў. Вось з аднаго боку, так. Потым, у чым яшчэ, апісваючы міёны, значыць, спазнання, так, ён таксама некаторыя рэчы даволі буддыйскія выказвае. Гэтыя міёны спазнання два. Это як бы самапазнаючае я, то бось як бы суб'ект, да, абсалютны суб'ект, і так званая рэч у сабе кантаўская, это як бы аб'ект, так, аб'ект спазнання. Зноў жа мы бачым гэты дуалізм, да, такі, але пры гэтым, апісваючы ён, я кажу, некаторыя рэчы буддыйскія прамаўляе. Напрыклад, еще не успею я вымолвить «я существую», как уже я стал иным. Уже мое отношение к миру изменилось. Нечто прежнее умерло, и нечто новое родилось. Ось. Это что, да, нетрываласці я, так, фактычна тэма першай буддавай казані, так. Вось, то бок, представление о внутренне мыслящем я не более как иллюзия, сцвярджае ён. То самая вещь сама в себе, да? Это такой же мион, как самопознающее я. Нават пишет: отнимите у внешнего предмета все наши представления о нем, формы, краски, вес, упругость, и останется абсолютное ничто. Ну как ничто, як бы, можна сказати, це саме рэч у сабе, да, застанецца. Але як бы момант, які ён аргументуе, ён вельмі нагадвае буддыйскую школу йогачара, якая таксама разглядае там свет, як просто сукупнасць нейкіх уласцівасцяў, і калі іх там разбіраць адну по адной, то як бы нічого не застанецца. Да? Вось, то бок, сапраўды ён супадае ў чымсьці з буддызмам, пра якое, кажу, зноў жа, не мае ніякай глыбокай уявы дакладнай. Вот. З кім ён яшчэ супадае, гэта з Андрэй Бергсонам, але зноў жа я казаў, яны фактычна былі сучаснікамі і не паспелі яшчэ адзін аднаго. Але як бы Бергсон недзе на год раней усяго толькі апублікаваў сваю кніжку «Час і свабода», абсалютна выдатную як бы рэч, дзе ён там Саторі апісвае, гаворыць там пра тое, што рух як бы гэта феномен, які не паддаецца вымярэнню, да? То бок і ў гэтым ён даволі супадае. Мінскі амаль тымі ж словамі піша пра рух, пра тое, што это штосьці большае за суму сваіх складнікаў, згадвае пры гэтым Зянона элейскага, ягоныя апоры. Вось, то бок, яшчэ раз кажам, ілюзія як суб'ект, так аб'ект абсалютная, таксама для яго ілюзія міон не існуе. Вось, быццё и небыццё то самое. Нет ни бытия, ни небытия предметов, а есть лишь изменение их форм и взаимных отношений. Абсолютно. Можно подписаться обеими руками, что называется, руками. Мы видим, что окружающие нас предметы, не исключая нас самих, то возникают, то исчезают, переходят из одного состояния в другое. Каждую минуту мы в сущности видим новый организм, отличный от того, который видели в предшествующую минуту. Вось, то бок, сапраўды, вось гэтая зменлівасць нікуды, як бы, нікуды не дзяецца зараз. Так, ну, як бы, ёсць розныя, як бы, насамрэч, у буддызме інтэрпрэтацыі, у махаяне там крышачку па-іншаму, напрыклад, што тычыцца я, то это такая тэма вельмі тонкая, да, як бы, і нават у сутрах палійскіх, там, як бы, стадыя, найвышэйшая стадыя, блізкая да нірваны, гэта ні існаванне, ні неіснаванне, ні ўспрыманне, ні неўспрыманне. Гэта такое больш дыялектычнае, больш тонкае. Але пачынаецца ўсё з таго, што сапраўды так. Адмаўляецца існаванне, так сказаць, я, зменлівасці свету. Вось гэты вобраз буддыйскі таго, што свет — это несупынная пульсацыя, і што фактычна ён існуе толькі імгненні, то бок кожнае імгненне ўзнікае і знікае. Это так званая кшана, вельмі там малы момант часу, вось, імгненне, цягам якога існуе свет. Уласцівасці прадметаў, дарэчы, на санскрыце это лакшаны, вось, а кшана — это якраз момант часу, найменшы момант часу. Дык вось і тут
Мінскі даволі нагадывая як бы буддизм, он пишет, что атомы Вселенной одинаково равны абсолютному ничто, существующий мир каждое мгновение возникает от ничего и возвращается в ничто. Постигая пространственные мионы, мы постоянно присутствуем при двойном таинстве мироздания и миропредставления. Ось. Ну, верагодна, ў нейкім такім метафарычным сэнсе, але як бы буддысты ў гэта верылі насамрэч, так? Вось. Таксама такі буддийский пассаж. Вещь сама в себе есть абсолютное ничто или абсолютное отрицание вещей. Видимые тела представляют призрачно существующую оболочку, под которой таится священное ничто. Вось. Ну, ён як бы тут можна падумаць, што ён гаворыць пра тое самае, што буддысты, пра шуньяту, так, пра пустоту, але як бы не зусім. І он як бы наадварот, ён сцвярджае, што рэч сама в себе, рэч сама ў сабе, яна не існуе, вещь сама в себе. Вось. І такім чынам як бы ну, марна шукаць там як бы гэтую пустоту. Вось, адным словам кажу, ёсць такія супадзенні ў яго, значыць, з буддызмам. Значить, цікавыя такія моманты ёсць, з якімі наадварот можна як бы і крышечку паспрачацца, да? Значит, стремление к сознанию есть внутренняя сила, врожденная всем частицам материи. Ось. Это ўжо такі крайні буддызм, уласцівы там мысленню Догіна, калі ён казаў, японскага дзен-буддыста, заснавальніка Сото, які казаў, што прырода Будды уласцівая нават рэчам усім. Да? Але мне здаецца, што ён меў все-таки на ўвазе нешта іншае, што это пасярэдніцтвам як бы якраз мыслі чалавечай яна ўласціва. Вот. Толькі мысль, так, это якраз адна з назваў школы йогачара, про якую я казаў, што вот яны ўспрымаюць свет як сукупнасць уласцівасцяў. Вот. Значит, ён мир метаморфоз и превращений ён называе. Это тое, што самсара фактично, да, вось, мы страстно порываемся из мира метаморфоз и превращений. Вось, то бок это нейкая, ну, трансцендэнцыя. Зноў жа, яшчэ одно слово, якога ён не ўжывае, як і слово ірацыянальнасць. Вось, калі б ён ўжываўся, было б нашмат прасцей, але ён як бы так по-свойму это все тлумачыць. Вось. Наконт вось гэтай свядомасці, што все імкнецца да свядомасці, я вот хацеў бы такі зрабіць такую заўвагу, такое лірычнае наступленне, што многія абстрактныя ідэі, значыць, яны насамрэч даюцца спачатку ў досведзе, вось, у тым ліку ў біялагічным досведзе, як бы не індывідуальным нават, а як бы калектыўным відавым досведзе, і потым як бы трапляюць нейкім чынам у мыслення, да, ва ўявы, і як бы робіцца як бы часткай такого ідэального часам падыходу, то бок як бы з матэрыялізму ператвараецца ў ідэалізм, да. Вот, напрыклад, на прыкладзе Минского это можно доказать. Критерии развития мы носим в себе. Это есть сознание. Все, что существует и движется, стремится к сознанию. Так? Это мы уже казали. Ну, гэта можа так здавацца, але ў практычным як бы жыцці, як бы наадварот, свядомасць это тое, што як магніт, да, яна прыцягвае ўсё, то бок прыцягваецца да ўсяго, то есть спрабуе все оценить, да, ухапіць, там, гледзячы на это нейкай карыснасці для сябе, то бок, як бы, спрабуе на зуб, што называецца рэчаіснасць, то бок, як бы, працэс пазнання, да, і он, як бы, это не тое, каб увесь свет імкнуўся да свядомасці, да этого магніту, а наадварот, свядомасць, яна адкрыта імкнецца ва ўвесь свет, вось, значыць, як дзіця ў рот, да, цягне то ўсё, вот, то бок, як бы, магчымы і адваротны рух, да, вось, а потым, тое, што называецца якраз трансцэндэнцыя, вот эта спроба, что называется, пересягнуть свет. Насамрэч, як бы, ну, это спроба пересягнуть свядомасці сама сябе і, наадварот, у свеце нейкім чынам дзейнічаць, так? У кірунку вонкі, да? Вось, то бок, і нават і панятак этой трансцэндэнцыі ён фактычна адлюстроўвае практыку нашу жыццёвую. Ну, это калі ўжо быць, напэўна, зусім нейкім такім матэрыялістам, біялагістам, так, казаць, што нават той жа факт, што мы размнажаемся і як бы перадаём жыццё далей, это таксама пэўная трансцэндэнцыя. Вось. І некаторыя сучасныя інтэрпрэтацыі будызму, як бы рэінкарнацыі, кармы і гэтак далей, яно якраз сыходзіць вось менавіта з гэтых біялагічных механізмаў. Вось. Што, конечно, не адмяняе таго, што яны самі па сабе з'яўляюцца дзівоснымі, як бы таксама, да, што яны існуюць і гэтак далей. Але ў іх няма нічога звышнатуральнага, яны ёсць натуральнымі якраз.
Вось. Што ж, вернемся зноў жа, апошняя пара меонаў, пра якую ён піша, это якраз вот абсалютны альтруізм, меон чистой любви, бескорыстной жертвы, это вось тое, што я называю архетипом Ісуса Христа. Вось, і абсалютны квіетызм, адмаўленне ад свету, то, што называю архетипом Будды. Так? Это таксама ён бачыць недасяжныя прыклады. Вось, квіетызм, ён кажа, што там просто барацьба вось гэтая знешняя пераносіцца ў сярэдзіну. Прынспірацыя, да? Ёсць такі поем, інтэрыярызацыя. Однако гэты абсолютный квиетизм недосяжный. Если бы возможно было усмирить желание, то аскет, я говорю здесь исключительно об аскетах Древней Индии, практиковавших аскетизм с чисто философской целью, аскет вернулся бы в мир, ибо в дальнейшем его отречении уже не было подвига. Вось, то бок парадоксальная натура, то бок калі вы нават дасягнули нірваны, то наступным вашим крокам уже вярнуцца ў свет. Ну, так. Хіба што бодхісаттвы не дасягаюць нірваны, да? Яны спыняюцца за крок да нірваны, лічыцца. Але цікавая думка. Вот. То бок, але ён лічыць, што это немагчыма, потому что, зноў жа, ён з буддызмом не знаёмы, таму ён піша так, что это квиетизм, это понятие о каком-то спокойном, чуждом борьбы и желаний блаженстве, о каком-то независимом от всего внешнего самосозерцании, о личности свободной, блаженной и неподвижно погруженной в себя. Свобода от вожделений такой же меон, как и бескорыстное вожделение или бескорыстная любовь. Ось, то бок ні одно, ні другое немагчыма. Да? Немагчыма быць абсалютна заглыбленым у сябе, ось, як і немагчыма вось гэта абсалютна такая некарыслівая любоў. З гэтым абсалютна можна пагадзіцца, таму што нірвана, напрыклад, тая ж, это ні ў якім разе не заглыбленне ў сябе. Там вось гэты момант этого сябе просто павінен адсутнічаць. Ось, пагатоў момант этой лічнасці. Ось. Свабоднай і блажэннай, так, але следзячы буддызму это взаемавыключныя поймы. Ось, свобода и особа. Ось, значит, наконт некарыслівай любові, таксама можна пагадзіцца. Ёсць розныя на гэтым погляды, меркаванні. Там хрысціяне, напрыклад, боскую любоў і лічаць якраз такой абсалютнай, вось, але буддысты гавораць пра спачуванне у гэтым выпадку. Якое таксама можа быць, так сказать, вялікім некарыслівым, вот, але не гаворыць пра любоў. Вось. Што можна яшчэ сказаць? Я асабіста да гэтага дадаў бы некалькі такіх меонаў, я яму прапанаваў бы, калі з ім, што, это меоны, напрыклад, упарадкаванасць і хаос. Ось. Это таксама немагчыма дасягнуць ні абсалютнай упарадкаванасці, ні абсалютнага хаосу. Ця існуе там закон энтропіі, так, па якім усё, так сказать, імкнецца да хаосу, там прыводзіць потым да здаецца, там энергетычная смерць свету, там штось такое, я зноў жа не спецыяліст, вот, але мне здаецца, што это таксама два такія паняткі, якія вось кандыдаты на меонаў асабіста ад мяне. Вось. Ну і натуральна канец і бясконцасць самі па сабе. Таксама такая пара, ці там у біялагічным сэнсе это там смерць і неўміручасць, да? Якую вот ён не называе чамусьці, але по факту это таксама такая пара такіх меонаў, якую мы яшчэ потым паглядзім на яе. Вось, значыць, падсумуем, да? Это такія мае дадаткі. Падсумуем, што, значыць, меоны, такія вось абстрактныя полюсы, нейкія такія каардынаты мыслення, як я іх называю, вось, нейкія ірацыянальныя велічыні, вось, якія в сапраўднасці нібыта не існуюць і супярэчаць свету, так? Вось, насамрэч з'яўляюцца просто такими рациональными абстракциями. Вось, можно дадаць, што чалавечы розум, наадварот, звыклы працаваць з такімі якраз абстракцыямі, з такімі катэгорыямі, і нават калі ён не ведае, ён іх ужывае, напрыклад, у разліках, да, у той жа матэматыцы мы працуем з нулём, вось, абсалютна, мы працуем з бясконцасцю, мы працуем з лічбай пі, вось, якая ёсць ірацыянальнай. То бок, нічога самого па сабе аж такого ўжо страшного у ірацыянальнасці нема, гледзячы рацыю. Потому што калі б рацыя не ўключалась, не
дапускала бы ірацыянальнасці, яно было б уже гіперрацыянальным. Вось. А гэта гіперрацыянальнасць это не вельмі добра, тому што як мы ведаем, што свет не ёсць і не павінен быць чыста рацыянальным, іррацыянальны складнік у ім заўсёды павінен прысутнічаць. Вот. Але гэта думкі нашы, Мінскі з гэтым відавочна не згодны, таму што зноў жа ягонае мысленне такое, вось яно такое дуалістычнае. Вось. Карацей кажучы, все вось гэтае, ён называе міоны, это значит таинственными понятиями, вось гаворыць про непостижимую святыню міонов, вось, але з гледаючы дарослага чалавека нічого такога ўжо ў гэтым няма, але ён зноў жа сыходзіць са сваіх нейкіх яшчэ там напэўна дзіцячых перажыванняў, вось, таму якія ён развівае, таму мы можам гэта таким чынам вось крытыкаваць, так? Крышку з іншай перспектывы. Вось, дык вось гэтыя міоны, гэтыя пары міонаў, у гэтай тэорыі ягонага меанізму гэта яшчэ не ўсё. Таму што ён так, это толькі сказаць, што называецца А, але там, дзе мы сказалі А, трэба сказаць яшчэ і Б. Вот зараз мы паспрабуем сказаць і Б. Толькі чайку вып'ем. Сёння чай гёкуро, японскі чай, такі святочны. Таму што я хацеў, каб гэты стрым быў апошнім у гэтым цыкле, але, здаецца, мы зноў ужо набліжаемся да нейкага ліміту, і таму заўтра нам давядзецца яшчэ працягнуць. Мы набліжаемся да міона. Гэта надзвычай небяспечна. Дык вот зноў жа. Меанізм не заканчивается міонамі. І менавіта ў гэтым моманце, што называецца, да, там сказалі А, тут скажем Б, выяўляецца паходжанне мінскага менавіта з гебрайского асяроддзя. Процитую. Все мионы сливаются в понятии о едином. Посему понятие о едином можно назвать главным или верховным меоном. Прывітанне, мы приехали. Вось мы маем тут абсолют, самое что ни на ёсць, юдэйскі, так, з юдаізму. Вось, это ўжо зразумела. Гэта той самы, той, што ў юдаізме вядома як Ein-Sof, найвышэйшая істота, Ein-Sof, безмежа, бесконцасць, той, які бесконцы, да? Значыць, что цікава, что каждый мион, як ён піша, таит в себе неразрешимое противоречие. Тое ж самае супярэчнасць у сабе павінен мець гэты найвышэйшы міон, так? І гэты найвышэйшы міон это абсалют, які уключае в себе сваю супрацьлегласць, іначай ён бы не быў абсалютам. Вось, гэта абсолютно иррациональная уява, якая тым не менш сур'ёзна разглядаецца для вызначэння вот этого найвышэйшай істоты, найвышэйшай існасці. Вось, значит, у прыватнасці кіёцкай школай. Я недзе тут выпадкова прачытаў, што Кейдзі Нісітані, вось адзін з прадстаўнікоў кіёцкай школы, это школа японскай філасофіі, якая спрабавала спалучыць буддызм з заходняй філасофіяй. Дык ён вызначае якраз сапраўдны абсалют як вельмі подобно, вось, и кажа, что просто это вот абсолютно немагчыма это канцэптуалізаваць нейкім чынам, вот таму ён і ёсць абсалютам. Вось, это згадваецца Борхес мне адразу, там што, значыць, кожны тотальны роман павінен утрымліваць у сабе сваю супрацьлегласць, там штосьці такое, то бок там кожная кніга патэнцыйна утрымлівае у сабе сваю супрацьлегласць, сваю крытыку. Это частая у Борхеса думка, ён з гэтым гуляецца ўвесь час, то бок сапраўды это гульні, так сказать, розуму, да? Вот. І падобнае бачанне абсалюта было не толькі там у Нісітані, але і ў тых жа гебрайскіх рабінаў, нават можна сказаць традыцыйных, так, там не кабалістаў, там і не хасідаў, а менавіта вот што самае што не на ёсць артадоксаў. Вось. Дык вось, апісаўшы гэты абсалютны адзіны міон, лягічна Мінскі пераходзіць да апісання стварэння свету дакладна такім, як мы яго ведаем з кабалы, гебрайской, да, фактично. Атрибуты миона таковы, что внутренней необходимостью заставят его свободно погрузиться в небытие для того, чтобы мог возникнуть устраненный нами ограниченный, делимый смертный мир. Да? То бок, это
падобна да таго, як у кабале, значыць, першым крокам да стварэння свету з'яўляецца самаабмежаванне Бога. То есть Бог павінен зрабіць крок у бок, тому што ён абсалютны, ён існуе паўсюль, так немагчыма, каб нешта існавала апрача яго. Але ён, так сказаць, хоча, каб узнік свет, таму яму трэба самаабмежавацца, зрабіць такі крок, вось, ці там скок, я не ведаю, вось, у бок. І такім чынам, каб свет узнік. Лягічна гэта як тлумачыць Мінскі, так? Бог – это чистое радование бытия. Это чувство молодой радости помножим на бесконечность, чтобы получить понятие о блаженстве, присущем Меону. Но вместе с блаженством он должен испытывать величайшую скорбь. Он не может не знать про наш мир, еще не рожденный. То бок, свет яшчэ не створаны, але Бог натуральна ўжо загадзя ведае, якім ён будзе. І вось, значыць, гэта тое, што гэтага свету ўсё яшчэ няма, нейкім чынам выклікае гэты смутак. І вось тады, піша Мінскі, Бог, ці гэты найвышэйшы Меон, решается на великое таинство самопожертвования. Кропка, і гэта называецца, сябры, дэізм. Калі Бог у імя стварэння свету ахвяруе сам сабой, то бок не тэізм, як бы, які сцвярджае, што Бог існуе, ён неўміручы і існуе заўсёды, а менавіта дэізм, што Бог, як бы, пасля стварэння свету Бог, як бы, сам нібыта перастае існаваць. Як такое можа быць? Ну, таму што ён Бог, хаця мы не можа такого дазволіць. Вось. Значыць, як ён разважае пры гэтым, піша Мінскі. «Я хочу исчезнуть, чтобы уступить радость бытия многим. Пусть возникнет мир». Вось. Зноў жа, калі мы над гэтым задумаемся, тое, што казаў папярэдне, што многія вось гэтых уяваў, яны проста прадыктаваныя проста чалавечым досведам, як бы, у тым ліку біялагічным. То бок, гэтыя такія развагі, як бы, хай я знікну, а ўзнікне іншы свет, это, як бы, ну, это тыповыя такія думкі чалавека, як бы, пры канцы, як бы, жыцця, да, якія прадыктаваныя якраз от біялагічнай прыродай, да. Вось. І сам Мінскі, што цікава, пра гэта згадвае, літаральна на пару старонак раней наводзіць на гэтую думку, да, што вот нібыта новыя пакаленні з цемры будучыні крычаць на нас: вызваліце нам месца, ачышчайце арэну жыцця. Вось. То бок, і мы сапраўды яе ачышчаем. То бок, у імя таго, каб існаваў свет далей, як бы з этого свету сыходзім. То бок, як бы, ну, з біялагічнага гледзяча великого таинства самопожертвования у гэтым, як бы, ну, няма. Вот, это біялагічны механізм жыцця. Вот. І ён, як не дзіўна, абагоўлены і узведзены ў такую ступень. Абсолютна нічога, як бы, супраць, можна сказаць. Вот. Вот. У традыцыйнай філасофіі, прынамсі у кабале, так, это так і разглядаецца. Вось, дык што, цяпер мы ўжо гэтую сістэму апісалі цалкам ягоную, да? Пара меонаў, там нейкі верхоўны меон, проста ўзнікае потым свет. Значыць, то бок такая вось сумесь, да, цікавая такая дуалізма з юдэйскім такім багаслов'ем, да, класічным. А у чым карысць? Ён там казаў на пачатку, што это мае нейкія проста вот практычныя наступствы для нашага маральнага жыцця. У чым палягаюць гэтыя наступствы? Вось, у чым гэта такая рэвалюцыйнасць гэтай тэорыі, потому што ён сцвярджае, што просто вот немагчыма, да, без іх. Вот. Ён піша, чрезвычайно важное последствие, да, нашей практической нравственной жизни. Меоны – суть самое желанное, заветное, священное изо всего, что дает нам жизнь. Стоит отвергнуть меоны, признать их заблуждением, и жизнь сразу потускнеет, как ландшафт в осенний вечер. Ну, як бы, сапраўды, як бы, ну, як бы не факт, як бы, ну, з таго, што нейкая абстрактная тэорыя, так сказаць, будзе абвернутай, щось такое, ці там, таго, што там не існуюць нейкія апрыоры, абстрактныя, ірацыянальныя канцэпты, ну, як бы, можа быць, толькі Мінскаму ад гэтага так, неяк вусцішна, але не ўсім, то бок это не аргумент. І вось, значыць, у чым это значэнне маральнае этой сістэмы. І вось, значыць, Мінскі яшчэ 40 сторонак, як бы, до конца кнігі, там, як мінімум, значит, пасля фармулёўкі ўжо гэтай сваёй тэорыі спрабаваю все-таки доказаць сабе і чытачам, доказаць, што гэта сапраўды так і што гэта вельмі значная і новая арыгінальная тэорыя. Вось. Ну, але як бы з майго гледзяшча існаванне ці неіснаванне меонаў, ну, яно як бы нічога не мяняе па сутнасці, але Мінскі гэтым не згодны. Маё
меркаванне пра тэорыю гэтага меанізму это тая, што яна як бы это прыклад просто аднаго з мноства такіх просто тэорый, абстрактных канструкцый, да, якая ну не той, каб не працавала, яна просто бескарысная. Да? Ёсць такое японскае слово чиндогу. Да? Это такое бескарыснае вынаходніцтва. Яно як бы працуе, вынаходка такая бескарысная. Яна працуе, там, не ведаю, парасон для ботикаў, напрыклад, там, я не ведаю, да? Просто на носочках ботаў такія маленькія парасончыкі, каб яны не замачыліся. То бок, як бы, яны нават маюць нейкую рацыянальную як бы, структуру, але ну, як бы, выкарыстання практычнага яны просто не маюць. Вот. І як бы это все прыгожа, як бы і хораша з меонамі, але як бы ну, а што як бы, да? Як казаў Будда, як бы ну, я не вучу вас пра тое, там ёсць свет ці няма, а вот як бы таму што гэта не пазбаўляе вас пакуты, да? Вось, то бок нейкае падобнае з майго гледзяшча як бы не спецыяліста, вот нейкае падобнае настае сітуацыя. Тым не менш, мінскі, ён не быў бы мінскім, калі б ён не знайшоў адказ на гэтае пытанне, у чым практычная сутнасць выкарыстання, значыць, тэорыі меонаў. Вот. І тут яму якраз прыходзіць на дапамогу зноў жа гебрайская містыка гэтым разам. Якраз той, напэўна, хасідызм, магчыма, з якім ён паходжаннем з Беларусі, ён меў нейкае, магчыма, судакрананне калісьці, да? Уяўленне, прынамсі, нейкае. Якраз той хасідызм, з якім асветнікі гебрайскія рацыяналісты якраз змагаліся. Вот. Нездарма яны закідалі, сказаць, хасідызму это иррационализм. Дык вот, что он пишет. Возникновение в душе этих понятий, меонов, так, неизбежно и помимо нашей воли сопровождается особым чувством, которое, вернее всего, назвать экстазом. Экстаз. Вот что ён як бы замяняючы сваю дзіцячую, так сказаць, вось гэтую вусцішнасць, да, якую ён адчуваў калісьці ў сутыкненні з бясконцасцю, ён спрабуе заменить ее в экстаз. Да? Значит, в душе нашей возникают меоны, понятие о том, что противоположно миру. Отсюда чувство высшей радости. Я не ведаю, як бы, у чым причина высшей радости сам по себе, але ён так кажа. Но вместе с тем сознание, что меоны, как абсолютная противоположность миру, абсолютно не существуют, наполняет душу, безысходной скорбью. Из смешения обоих чувств получается чувство экстаза. Вось, сябры. Так что есть люди, у кого меанизм выкликае там, ну, пазяханне у лепшым выпадку, да? Такія, як я просто. А іх, напэўна, недастаткова развітае ўяўленне. Але ёсць людзі, наадварот, якім это як бы факт неабыякавы, вось, і яны здольны ўжо ад гэтай думкі, так сказаць, экстаз адчуваць, як мінскі. Цалкам магчыма. Значыць, я б сказал, ці прынамсі, як бы інтэрпрэтуючы і тое, што ён піша, я б сказал, што не той факт сам па сабе, што просто меоны не існуюць. Ну, як бы, ну што, яны так самі, яны з дэфініцыі не існуюць, па вызначэнні. Ён так іх вызначыў, а потым сам як бы адышоў у бок і здзіўляецца, іх жа няма, давайте адчуваць бясконцы смутак ад гэтага, бок экстаз, крышку. Хутчэй, тут сама па сабе дыскрэпанцыя, вось гэтая розніца паміж чалавечым успрыманнем свету і светам самім па сабе, як ён зроблены. Вось, як бы, тое, што ён казаў на самом пачатку, неадпаведнасць паміж верай і ведай чалавека. Вось гэта той адчуванне, якое адначасова і радасць, і смутак можа як бы прыносіць. Вот. І гэта можа быць як бы крыніцай экстазу. Але зноў жа, гэта як бы мая інтэрпрэтацыя, мая думка. Вось. А іншая інтэрпрэтацыя, магчыма, это то, што сапраўды як бы экстаз вось гэты, ягоная ідэя вот этого экстазу, яна паходзіць як з асабістага досведу, так і з таго, што піша Самсонова, з ягонага бэкграунду культурнага, і сапраўды можна яе пры жаданні, так сказаць, нейкім чынам вывесці вось з гебрайскай містыкі, з хасідызму, так, канкрэтна. Вось. Для самога мінскага, значыць, экстаз это штосьці, это некое такое мастацкае перажыванне. Нельга забываць, што ён паэт у нас, так? І што як бы экстаз это як бы такая вот найвышэйшая мэта, фактычна, як бы не толькі там мысляра, да, філёзафа, але і мастака, паэта, творцы.
Вось, як ён описывае. Отчаяние и блаженство, возмущение и кротость слились в мучительно-сладостном экстазе. Вось, ну, вот это вот. Адзінства і барацьба супярэчнасцяў, што называецца. Вот. То бок, так, сапраўды, мы можам пацвердзіць, што вынікам, так сказаць, нейкага мастацкага перажывання, як бы, скажем так, экстаз — это адно з такіх глыбокіх мастацкіх перажыванняў, да? І кожнае, напэўна, глыбокае пачуццё сапраўды мае нейкі ірацыянальны складнік, так, меанічны, як сказаў бы Мінскі. Вось. Ну, зноў жа, галоўным меонам, мне здаецца, які выклікае вось гэтыя пачуцці, гэта якраз супярэчнасць паміж неўміручасцю і смерцю, так, у тым жа мастацтве, вось, пра якую я казаў. Вось, гэта пара меонаў, якая ў яго як бы імпліцытна прысутная, але не называецца. Вось. У прыватнасці, я не ведаю, сексуальны экстаз, калі мы возьмем, да, аргазм такі, ён як бы якраз узнікае з таго, што мы прысутнічаем адначасова пры, так сказаць, неўміручасці роду, так, як бы усведамляем, але пры гэтым як бы усведамляем, што гэта неўміручасць рэалізоўваецца пасредніцтвам уміручых істот, такіх як мы. Вось, то бок, так, гэта як бы нейкая такая схема, магчыма, дзейнічае і ў выпадку як бы іншых пачуццяў, перажыванняў, іншых кшталтаў экстазу. Вось. Значит, ну, в каждом разе, как пишет Минский, экстаз оглушает разум, ослепляет соображение. Ну, не воображение, а соображение. То бок, это значит, что сапраўды вось штосьці іррацыянальнае ў гэтым прысутнічае. Вось. А як толькі мы згадаем пра іррацыянальнае ў экстазе, мы адразу, напэўна, згадаем з вами Гайдэгера. Вось, таму што это вельмі вядомы ягоны артыкул, чым ёсць метафізіка. Ён і ў беларускім перакладзе выходзіў у фрагментах, калі не памыляюся. Вось ён там піша, што, значыць, нібыта ў жаху, так, як бы пачуцці жаху прамаўляе небыт. Вось. Ну, жах — это як бы супрацьлегласць экстазу, тым не менш, таксама такое глыбокае перажыванне, якое там, ну, калі падумаць, яно на ўзроўні біяхіміі даволі як бы і падобнае, блізкае да перажывання там бурлівая асалода і гэтак далей. То бок, галоўнае не гэта, галоўнае тое, што вось, што менавіта ў такім глыбокім пачуцці прамаўляе нейкая філазофская ці метафізычная там вось гэтая ісціна, праўда, так? Вось. І ў гэтым Мінскі, кажучы пра экстаз, ён як бы такім, напэўна, хайдэгерыянцам, да, з'яўляецца экзістэнцыялістам, як бы амонт летах, што называецца, як бы яшчэ задоўга да Хайдэгера, да? Вось. Ну, прынамсі, зноў жа, это з майго гледзішча. Вось. Дык, але ён ідзе яшчэ далей. Ён просто кажа, што стремиться к достижению меонов безумно, стремиться можно лишь к достижению чувства экстаза. В этом и заключается цель нашей жизни. Ось табе і на. То бок, ну, лягічную выснову. Так, ну, калі доўга пісаць, там можна да самых розных высноў дайсці, да? Ці калі доўга гаварыць. Прашу прабачэння. Вось, значыць, зноў вяртаецца нездарма да пісання сваіх, як бы, дзіцячых уражанняў. Вось. І, значыць, відавочна, што вось гэты досвед яго, так сказаць, ну, вельмі трымае, як бы ён усё хоча яго на паўтарэнне, да? Ну, як бы, с таким же поспехом это можно было бы взять там два люстэркі, да, и поставить одно супраць аднаго, и, значит, и глядзець, як яны да бясконцасці утвараюць бясконцасць раптоўна, да, называется вечны кайф, як у тым анекдоце. Значит, калі там мураш забегае слону ў хобат, я не ведаю, мне здаецца, што я ўжо нават яго апавядаў. А вось, што мураш забегае слону ў хобат. Яшчэ раз анекдот рассказываю. Значит, мураш забегае слону ў хобат, а ось слон кажа: «О, кайф». Значит, про кайф мы яшчэ пагаворым в этом контексте. А ось кажа: «О, кайф, значит, давай яшчэ раз». Ну, мураш яшчэ раз забегае ў хобат, а слон засоўвае хобат сабе ў задніцу і кажа: «Вечны кайф». Вось. Так і тут, як бы, фактычна экстаз — это мэта. Давайте мы будем, так сказать, думаць пра меоны і ось шукаць экстазу. Вось, то бок, як бы, ну, гэта такі, як бы, ну, практычны даволі, да, вынік всей гэтай тэорыі, як вы думаеце? Я думаю, што адназначна. Вось. Вось яно і практычны сэнс. Значыць, напэўна, ўжо адно гэта робіць Мінскага там заснавальнікам расійскага сімвалізму. Вось, таму што это людзі былі вельмі спецыфічныя. Наконт экстазу, я вам скажу, да? Ён быў не толькі тэарэтык, але і практык. Да? Ён быў 3 разы жанаты, значит, вот пасля этой першай сваёй жонкі
Яковлевай, ён другі раз ажаніўся з Ізабелай Вількінай, вось, якая была, яна змяніла імя, пахрысцілася, змяніла імя з Ізабелы на Людмілу, вось, а прозвішча, адпаведна, з Вількінай на Віленкіну, вось, калі выйшла замуж за Віленкіна, то бок за Мінска, вось, у 1896 годзе, то бок неўзабаве пасля выдання гэтай кнігі. Что можно прочитать про эту Виленкину, вельми цікаво, зацитую. Личная жизнь супругов была весьма свободной и своеобразной. Оба активно практиковали отношения на стороне, не скрывая этого. Достаточно широкую известность имели романы замужней Виленкиной с Сомовым, а Минского с Гиппиус, а также с тетей своей жены Венгеровой. Последняя, которая была всего на 6 лет старше своей племянницы, в 1904-1905 годах даже проживала совместно с супругами Виленкиными и называла сложившуюся семью тройственным союзом. Ось, бачите, у Ладаку там поліандрія, а тут, значить, полігамія, да? Як правильно сказати, полигиния у випадку жонок. Так? В дневнике Волошина за апрель 1908 года приводится рассказ Чулкова о визите Вилькиной в Дом терпимости в компании Блока и Сологуба. Вось яны, российские символисты, серебряный век поэзии, сябры. Это просто вот штосьці офигенное. Значит, Людмила Вилькина, она была поэтка, так? Жонка ягоная, другая Минского. И вот что она, значит, писала. «Мне с малых лет прозвание дали Белла, хоть в память я Людмилы крещена. Мысль Беллы сладострастием пленена, и чувства все послушны власти тела. Душа Людмилы с жизнью все светлела. В толпе людей она всегда одна». Не совсем правда, потом бачу. На Беллу смотрит с гордостью она. От счастья бежит, страшась предела. Когда с Людмилой встретилась любовь, она склонилась с нежностью покорной. Но в Белле дерзко взбунтовалась кровь, и страсть зажглась, пожар над бездной черной. Кто ближе мне и кто сильней из двух? Дух святости или страсти бурный дух? Ну, вось вам яшчэ адны два меоны. Страсть и святость, коли ласка. Вось, значит, наконт того, что в толпе людей она всегда одна, ну, это тая, которая святая, одна. А ось Белла, и она не одна. Чуковский в своих мемуарах описывает ее эпатажное поведение на политических митингах. Поэтесса громко заявляла о желании отдаться каждому из понравившихся ей ораторов. Чем не мотивация, так? Вот такие они были. Брюсов упоминает о своем однодневном побеге с Вилькиной осенью 1902 года в Финляндию. Посвятил этому стихотворению «Лесная дева». Ось. Связи Виленкиной с Мережковским и Минского с Гиппиус привели к серьезному осложнению отношений между двумя поэтессами. Вот. Сохранилась их весьма эмоциональная переписка. Вот. Одним словом, а Мінскага ў гэтым всем экстазе, ну, это Вількіна, ягоная жонка, так? Ну, ён таксама відавочна там з Гіппіус падтрымліваў адносіны, а якія як бы яшчэ формы это все набывала. Вот. Иногда собрания у Виленкиных проводились с элементами мистических церемоний и эпатажа. Некоторые посетители в шутку называли их оргиями. Ну, будем сподеваться, что это были в шутку. Вось. Брюсов отмечал весьма своеобразный колорит проводившихся там родений, называл Вилькину новой египетской жрицей, полагая, что в своей манере общения супруга Минского подражала Гиппиус. Между тем сама Гиппиус отзывалась о кружке Минского Вилькиной весьма резко, считая инициатором эпатажных мероприятий именно последнюю, это букжонку, да. Пиша, Минский утешался устройством у себя каких-то странных сборищ, где в хитонах водили будто бы хороводы с песнями, а потом кололи палец невинной еврейке, каплю крови пускали в вино, которое потом и распивали. О, вось вам и выкарыстанне магічных вадкасцяў, да? Таких як кроў у ритуалах. Ну, это не толькі там гісторыя чорнай магіі, але это просто такія рэчы, якія закідаліся там антысемітамі, як бы яўрэям, так, што там нейкія там кроў малых дзяцей выкарыстоўваюць, ну, просто вот жахліва, як бы, ну, смех і грэх адначасова, да? Вот. Казалось бы, это ему, то бок Минскому, не по годам, не кстати и не по годам, такой противный вздор, пишет Гиппиус. Но он недавно женился на молоденькой еврейке Белле Вилькиной. Она, претенциозная и любившая объявлять себя декаденткой, вероятно, и толкнула его на это.
Вось, сябры, вось гэтае слово, якое я шукаю, напэўна, ў сваіх апісаннях, вось гэта і ёсць дэкаданс. То бок, як бы са сваёй тэорыяй Мінскі у практычным сэнсе сфармуляваў штосьці, што менавіта вельмі трапляла вось у гэтую як бы брую так таго часу. А менавіта вось гэты экстаз, да, тэорыя экстаза, чагосьці боскага, адзінага, да чаго варта імкнуцца. Вось, то бок гэта, в прынцыпе, і была ўласцівасць дэкадансу. І хаця ён сам гэта ў сваёй кнізе крытыкуе, там, на прыкладзе Францыі там, і гэтак далей, вось, тым не менш, як бы, ён з ягонай тэорыі выплывае вось гэта. Ён сам як бы абвяргае сам сябе. Ну, вядома, ён это ставіць на такі больш як бы містычны і нібыта як бы маральны грунт, так? Але факт застаецца фактам. Экстаз ёсць экстазам. То бок это як бы это што? Это што у Францыі нельга займацца гэтым усім, а у нас можна, таму што мы, так сказаць, больш духоўныя, так это атрымліваецца, таму што мы ісчынна-рускія, ну прабачце, як бы не зусім, як бы там сувязь звычайна адваротная, што менавіта як бы ну расійская культура глядзіць у бок Еўропы традыцыйна, да? А вось добра, тым не менш заканчваецца кніга Мінскага, значыць, лягічна, як яна ну, не могла до этого не прийсці, на мою думку, это менавіта такі вот экстазам. Да? Гэта экстаз такі вось ён фактычна самаўлюбёны. Абсолютно как бы не критичный, можно сказать. Да? Что он пишет? «Мы должны гордиться и радоваться, что родились в этом столетии, когда дух впервые стал способен постигать все меоны». Ну, не все, як мы там бачили, але уже сам факт. Да? На вершине меонизма примиряются и сливаются в высшем синтезе все противоречивые начала философии. Материализм, идеализм, позитивизм и мистицизм, оптимизм и пессимизм. Ну, спроба есть, да, сапраўды. Вот. Не существует и не может существовать ничего единого. Ни атома, ни любви, ни свободы, ни нирваны. А? Знову повторяю, то бок якби що херня і тільки пчоли, то бок, только мионы. Ось. Значит, всякий, кто проповедует бескорыстную любовь к ближнему или созерцание чистой идеи, злейший враг человечества. Ну, як бы да, з гэтым можна пагадзіцца, то бок як бы ідэалы нейкія недасяжныя, як бы ну это не зусім добра, але дзіўна што пры гэтым Мінскі супрацоўнічаў потым з бальшавікамі. І што разам з Максімам Горькім яны выдавалі легальную бальшавіцкую газету «Новая жизнь», здаецца, называлася. То бок, як бы, ну, гэта якраз былі людзі, якія там прапаведавалі рай зямны, штосьці, што паводле тэорыі Мінскага недасяжнае, як бы, ну, і з гледзячы рацыянальнасці, у прынцыпе. Вось, тым не менш, ён, як бы, ведаючы гэта і вызнаючы вось такія рэчы, ён, як бы, ім дапамагаў. Ну, такое, не самае маральнае, напэўна. Вось. Але на той момант, это было пазней, это было гадоў, напэўна, на 10 як мінімум пазней. А тады ён, значыць, пісаў, што не варта там імкнуцца да гэтых ідэалаў. Чалавек, значыць, пусть благословит несовершенство мира и радуется своей печали. Ну, радоваться печали, ну, это з одного боку, да, зноў жа такі цікавы парадокс, як бы, ну, дзе з одного боку узнікае экстаз, а з другого боку можа ўзнікаць і такі стаіцызм нават, да, што вот, типа, як бы нейкае змірэнне, то бок, з гэтым. Вот. Адным словам, галоўнае, што ён просто надзвычай з майго гледзяча пераацэньвае ўласную тэорыю, так, што піша, што вот это самае, што меанізм ён абараняе душу ад адчаю, так, вось, экстаз это такая свайго кшталту анестэзія, да, як бы там яшчэ адзін такі, як ён казаў, там, на пачатку ён казаў, што там морфій, вот, наука, мастацтва, гэта ўсё такія наркотыкі, якімі мы абдурваем сабе галаву у наш час. Вот. А тут ён дадае яшчэ адзін такі наркотык, меанізм, і кажа, што это просто вот самый топ. Вось. Это все астатняя ерунда, давайте імкнуцца да экстаза. Вось. Одно чувство, одно познание в нашей душе не подвластно смерти. Это познание несуществующих меонов и экстаз, возбуждаемый ими. Ось. Только тот не бесследно промелькнул на Земле или на другой звезде, кто выстрадал истину о небытии меонов, чья душа приобщилась священного экстаза.
Ну, то бок ён сам, як бы, да? Это вельмі нагадвае разважанне Ніцшэ пра ягоную тэорыю вечнага вяртання. Вось, калі ён просто вось усвядоміў гэта, ён просто гэты момант незабыўны просто для яго. Нешта накшталт таго, што мы буддысты апісваем як саторі, то бок момант прасвятлення, так, прабуджэння. Настолькі незабыўны у выпадку Мінскага гэта былі якраз з'яўленне яму тэорыі меанізму, тым часам у выпадку Ніцшэ это быў момант з'яўлення яму ідэі пра вечнае вяртанне. Вот. Ну і все як бы высновы ён ужо там просто гістарычна як бы доводить до логичного конца и начинает так гистерично выкрикивать такие речи кшталту: «Да будут они благословенны страдания несовершенного мира», кличник. «Да будет благословенно отсутствие любви, истины, свободы», кличник. Ну, мається на увазі абсолютных, да, якби тих меаничных. Вось. Ну, одним словом, вось, заканчивается все это: «Будем стремиться к отрицанию самолюбия через достижение его высших проявлений. Стремление к превосходству и первенству постараемся, через это стремление к превосходству и первенству, постараемся принадлежать к призракам, которые идут вверх». То бок, якби, ну, мы там привиды все, там люди, да, все, але треба імкнуться істи наверх, імкнуться к превосходству і первенству. Ну, то бок, знову ж ніцшеанська якби ідея, от это воля до влади, так звана, якби, ну, это вже такі фактично антибуддизм з одного боку, якби, ну, не антибуддизм, ну, просто суперечить якби буддистській етиці, по-перше, а по-друге, гэта фактично тое самае, што мінскі, той самы эгоізм, які ён на пачатку крытыкаваў. Бок я не ведаю, як ён это не заўважае, але як бы на працягу развіцця сваёй кнігі ён прыходзіць да апраўдання таго, з чаго ён, так сказаць, пачынаў всю эту тэорыю. І чым самым ён абвяргае значэнне это эпахальнае, якое ён спрабуе прыпісаць сваёй тэорыі. Ну, калі эта тэорія як бы, ну, працуе так, што яна прыводзіць да таго самага як бы статус-кво, з якога яна як бы ўзнікла, то дзе яно это эпахальнае значэнне меанізму для маральнага жыцця, як ён там сам піша, падкрэслівае? Ну, нідзе яго няма этого значення. Вось. Якая, значит, этим заканчивается книга. Окей. Якая была реакция, якая была рецепция этой книги Минского? Значит, у меня такое адчуванне, что мы уже 3 гадзіны говорим. Таким чынам, завтра яшчэ раз сустрэнемся, але на заканчэнне скажу, что потрапила яна под критику, у принципе разгромную, вось, такую, что эта книга «При свете совести», вось, фактично яна уже, так сказать, ну, была вельмі негативно воспринята, ну, передусім философами, так, публичными интеллектуалами, так зваными, ну, за выключением символистов, вось, и поэтов, всех вот этих сяброў Мінскага, значит, ягонага кола и остальных, значит, материалисты усматривали в ней самый несомненный дуализм, но только прикрытый псевдомонистической терминологией. Плеханов написал, так, марксист. Значит, Соловьев, значит, российский философ того часу. Рецензия Соловьева была опубликована в журнале «Вестник Европы» в 1990 году, сразу после выхода в свет книги «При свете совести», и своей категоричностью пресекла любое серьезное отношение к учению Минского. Вот. Потом, соглашаясь с Соловьевым, Радлов обвинял Минского в неумении указать выход из ложной жизни, соглашался с тем, что некоторые из доказательств Минского несостоятельны. Критик выражает явное несогласие с точки зрения поэта, но находит в его учении много прекрасных мыслей, которые не могли расцвести, ибо несчастный закон двуединства, существующий лишь в представлении его автора, заглушает все начинания. Ну, может быть, не двуединства, а якраз ось гэта такого дуализма, але маецца на увазе фактично то самое. Да? Вот. Иронизировал над положениями идеи меанизма Михайловский. Да? Устроил антирекламу трактату призывом его не читать, потому что только даром потратите время. Вот. Ну, калі б я гэта, можа быць, ведаў раней, я, можа быць, не чытаў бы кнігу Мінскую, жартую. Але, як бы, ну, часам, я кажу, часам з буддыйскага гледзяча, калі это чытаеце, то часам узнікае такое там, як, ну,
в сэнсе, што это такое. Вось. Ну і яшчэ адным крытыкам гэта быў такі Мілыпін Гріневіч, як піша Самсонова, насамрэч яго звалі, это псевданімы Петра Філіпавіча Якубовіча. Так? Это быў такі народнік, катаржнік, які адбываў там каля Байкалу катаргу таксама. Вот. Ён даволі жорстка выказаўся пра меанізм. Значит, претенциозная и пустозвонная книга, полная философских потуг в прозе, встреченная единодушными насмешками всей серьезной части печати. Но господина Минского, как всех неисправимо тщеславных людей, насмешки не отрезвили, а только озлобили и еще больше утвердили в его новых убеждениях. Что это, в принципе, означает, что они утвердили в его новых убеждениях, мы на гэта поглядим, я думаю, завтра, потому что сегодня мы уже все стаміліся. Фактычна засталося вельмі нешмат яшчэ паговорить про Мінскага, а потым про яшчэ одну постаць гебрайскую у сувязі з будызмам. Але я думаю, что на сёння нам цалкам дастаткова. Я абсолютно не упэўнены у якасці стрыму гуку. Будем глядзець, як там з гэтым гукам будзе. Вось. Таким чынам, сябры, давайте адкладзём яшчэ до завтра. Сустрэнемся завтра у той самый час. Это значит о 12 године по Менску, 11 по Вильни и 10 по Празе Варшаве. Вось. И уже закроем, напэўна, не толькі гэтую тему, про якую мы сегодня разважали, але і ў прынцыпе увесь наш цикл. Ён планаваўся, што будзе ў ім 5 стрымаў, вось, але потым ён раздросся, таму што нехта любіць пагаварыць з аднаго боку, а з другого боку, што сапраўды вельмі шмат вельмі цікавага матэрыялу, і была б шкада ад вас яго утойваць. Вось. Такім чынам, до завтра. Завтра о 12 по Менску. На сёння развітваюся. Як гэта робіцца, напэўна, ось так.